Добрый вечар. І ўсё ў парадку, нешта ў мяне дзіўна. Вось, зараз бачу. Добрый вечар. Мы сёння нечакана пагуляем у Oxygen Not Included. І для тых, хто не ведае, гэта сімулятар калоніі, як вы бачыце, такі намаляваны, як хутчэй як нейкі мульцік. Вось. І у ім асноўна, як вядома з назвы, Oxygen Not Included, і гэта значыць, што кіслароду нам не далі. У гульне у асноўным мы займаемся тым, што наладжваем вырабы розных рэсурсаў, здабычу іх і спрабуем выжыць. Зараз я пагляджу, як па ўзроўню гука. Падаецца, для мяне нешта занадта, для вас ён заціхі. Вось так. У мяне ўжо была калонія на 1100 цыклаў, як я магу пабачыць, але сёння мы пачнем новую. Выжыванне. Давайте класічнае. Пачакайце, не, назад. Лабараторыя. Вось. Сцэнарый зроблены спецыяльна для DLC з космосам. Менш стандартных астэроідаў? Не, давайте больш класічную выберем. Вітаю, Рыёна. Сёння ў нас пачынаем новую калонію. Я беру нешта класічнае, бо даўно не гуляў насамрэч. І я ў старой калоніі ў папярэдні раз спрабаваў пагуляць і зразумеў, што я ні халеры не памятаю. Акрамя гульні, я сядзеў, можа, паўгадзіны разбіраўся толькі што ў мяне ў калоніі ў старой знаходзіцца. Так, нейкія лававыя. Давайте класічны. Давайте просто самый стандартны. Натыкаю нешта, больш не абіраем. Поехали. Але раз'ем, там паглядзім, што ў нас ёсць. Чым будзем займацца? Першы план. Пагляджу, хоць то за гульня, то она была ўлетку і так ніводнага разу не пагуляла. Яна файная, але у яе ёсць, скажем, яна крутая ва ўсім, калі падабаецца будаваць калоніі, то бок горадабудаўніцтвам такім займацца, і выжываннем. Гэта вельмі неблагі выжывач. Плюс у яго ён вельмі глыбокі ў сэнсе таго, што вы можаце аўтаматызаваць шмат чаго. Калі падабаюцца гульні на аўтаматызацыю чагосьці, гэта вось яно. Так. Назва калоніі, самы адказны момант. Зараз больш нічога ў гульні больш не з'яўляецца больш адказным, чым гэта. Я магу? Тут ідзе кірыліца ё. Ніжнія матюкі. Вось. Для калоніі, для першых 3 персонажаў мы абіраем 3 персонажы. Для пачатку мы можам сабе абраць якія, рандомных. Але гэта, па тыпу проста запаволіць нас. Так-то не страшна. Мне патрэбна базава, для таго, каб калоніяй было каму займацца, мне патрэбны той, хто будзе капаць. Мне патрэбны, бо спачатку у нас будзе не хапаць рэсурсаў ні на што. Мы сабе дазволіць кагосьці лішняга проста не можам. Нам патрэбны яшчэ даследавальнік. Патрэбіцца, каб ён мог рабіць даследаванні. І нехта для гатавання ежы. Усё, гэта наш мінімальны набор. Што ў нас? Падвышаная медыцына, УПЭЙ, цудоўна. Непрактыўны мастак, таму мастак з нас такі сабе будзе. Вось, у нас даследавальніца, ёй больш падабаецца быць адной лэйра. І наркалептик, яна час ад часу падае ў сон. Як-то жыць гэта можна. Вось гэта непрыемна. Вось нашага повара так дакладна прыйдзецца перароліць, бо ён яшчэ ў яго бяздомны жывот, ён есць больш, чым астатняе. Ежы таксама будзе ў пачатку няшмат. Так, медыцына неблагая. Вось. Давайте, можа, яшчэ нашай капаючай. Яна не халера, яна будзе капаць. У ідэале набраць сабе, каб яны мелі рабіць адразу некалькі рэчаў, бо нам зараз усе будуць у калоніі, чым менш людзей будзе займацца, не абавязкова ідэальна займацца чымсьці. Галоўна, каб маглі займацца рознымі справамі. Агракультура, ежа, давайте яшчэ нашу дзяўчынку на капанне. Так, капанне, фермерства, будаўніцтва, вось, неблага. Час ад часу пярдзіць. Што зрабіць? Бывае. Падыдзе.
Ніжнія матюкі, мы выгружаемся. Пачынаем мы з нічога, літаральна. Мы знаходзімся ўнутры астэроіда. Мы больш за тое, наш нейкая падзея адбылася, карацей, раней, калі просто мы апынуліся ва астэроідзе. Канкрэтнага кантэкста, чаму мы апынуліся ў астэроідзе, спачатку не даецца. Калі даследуецца гульня, то больш вядома стане. Вітаю, Рэгана. Няхай энергію выпрацоўваць з біягазу. Неблагая ідэя. Што гэта значыць? У нас гэта гульня вельмі падрабязная ў сваёй, яна ўсё яшчэ гульня, а яна ўсё яшчэ не сімулятар, але яна можа рабіць у шмат розных рэчаў. Напрыклад, стварэнне ўзаемадзейнічання паміж элементамі. Там фізіка розных прадметаў. Вы зараз усё падрабязненька пабачыце. Пачынаем мы амаль з нічога. У нас ёсць толькі месца, дзе ствараюцца дупліканты. Я адразу спыніў час і буду расказваць. Вось гэта месца, і яно раздрукоўвае дуплікантаў. Нашы персанажы гэта літаральна клоны зробленыя. Мы ўнутры... вось так. Ужо настолькі даўно не гуляў, што я не памятаю, што дзе націскаць. Вось, мы знаходзімся ўнутры, вось тут, унутры астэроіда, у самым дзесьці цэнтры яго. І мы пачнем яго толькі даследаваць. Наша калонія зараз гэта вось усё, што ў яе ёсць. Для пачатку давайте скажем. Давайте суседнюю пакой выкапаем туды. Нам спатрэбіцца, тут адразу у нас ёсць вада нам спатрэбіцца, арыентуемся адразу на яе. Хутчэй за ўсё займемся, вось адсюль будзем воду здабываць. Давайте я адразу адзначу сабе. Вось гэтае месца. Вось так поўнасцю. Это тое месца, дзе мы пойдзем уніз і зробім зараз сабе сродак вады. Будаваць мы пакуль не ўмеем, таму што у нас рэсурсаў няма, нам трэба набрацца яшчэ рэсурсаў. Пайшоў працэс. Ім хуценька не хопіць месца, бо ім спатрэбіцца лесвіца для нашай ідэі. Лесвіцу, калі ласачка. Што мы зробім? Мы зробім сабе месца, за якога мы будзем рэгулярна здабываць воду. Вось тут. Я ім і займусь. Давайте адразу выкапаем яшчэ праход вось так. Потым пракапаем уніз і будзем сабе пампаваць воду знізу. Як можна пабачыць, у суседнім пакоі трошкі адрозніваецца колер газа, які тут знаходзіцца. Давайте паглядзім. Гэты фільтр паказвае, чым можна дыхаць, а чым нельга. То, што сіненькае, светла-сіняе, там можна дыхаць, чырвонае гэтым нельга дыхаць. Калі дакладна, то тут у нас знаходзіцца CO2 унізе. Ён будзе заўсёды спрабаваць трапіць уніз, як і звычайны CO2, таму зараз мы гэты пакой адчынім, і у нас паплыве ён прыкладна сюды і ўніз, хутчэй за ўсё, вось у нашае гэтае месца. У нас запас кісларода ёсць невялічкі, нам спачатку даюць суперэлемент аксіліт, які дае нам толькі трохі кіслароду. Гэта ўсё той дуплікант нарабіў? Не, гэта пакуль той яшчэ вось тут у нас. Мы яшчэ пабачым, як ён будзе пярдзець. Вось, таму што ён будзе ствараць нам атручаны кісларод. Так. Дыхаюць усе дупліканты, то бок мы будзем часова выкарыстоўваць кісларод, увесь. Раней ці пазней мы выкарыстаем яго ўвесь. А гэты аксіліт кожную секунду робіць нам трошкі яшчэ дадае нам гэтага кіслароду, ён яго вырабляе. Але ён таксама скончыцца, ён не бясконцы, гэта наш толькі пачатковы запас. Вось, трэба будзе адразу планаваць, дзе альбо знайсці яго паблізу, альбо здабываць яго. Так, здабываць яго на пачатковым узроўні мы можам толькі літаральна з алга, гэта водораслі. Трошкі з водораслей. Гэта таксама толькі часовы метад, але гэта ўжо лепей, чым проста спадзявацца, што аксіліта надоўга хопіць, бо яго літаральна у нас... Мы на таймеры зараз. Оп, нехта пердануў. Паказвай, дзе. Розныя элементы. Матэрыялы. Ён не атручаны кісларод робіць, ён газ, прыродны газ вырабляе. Окей. Гэты прыродны газ тэарэтычна мы можам выкарыстоўваць як паліва.
То бок ён можа нам напярдзець да на дастаткова на цэлую машыну. У мяне ніколі не было дупліканта з такім трэйтам, так што гэта ўпершыню. Зараз сачым за ім. Ёсць гэта. Яны зараз выкапалі ў нас да вады. Зараз будзем падрыхтоўваць. Не падабаецца, як пахне. Вядома, не падабаецца, мне там не падабалася. У вас там сябар бясконца пярдзіць. Так, ёсць. Зараз нам трэба... Я падрыхтую, ведаеце што? Адразу, каб у нас... Вось такую рэч. Гэта я будую сцяну. Я жадаю, каб тут у нас было сховішча для вады пачатковае наша. Ёсць. Так, нават на один блок вышэй. Пакуль так. Потым разбярэмся. Ну так, падыдзем. Адразу зробім тут праход. Поўнасцю. До конца. І пакуль не будзем нічога, дадзім магчымасці пакапаць яшчэ далей. Погулю вось так, лесіца. Нам спатрэбіцца. Уп. Пушачка не тою. Так, гэта будзе выглядае... Адразу ж скарыстаемся гэтым сродкам вады. Зробім з яго нашае сховішча, вадасховішча. І калі мы яго даробім, я прапаную вось адсюль узяць ваду і пераліць яе проста літаральна выкапаць і даць ёй перацекчы ў нашае сховішча. Мы толькі яго падрыхтоўваем, бо ўсе гэтыя рэсурсы ўнутры нам спатрэбяцца. Мы зараз толькі на пачатковым этапе. Так, адзінае, што я працяўбаў, я зараз заняўся настолькі сваімі капаннем вады, што я забыўся, што нам патрэбна ежа і электрычнасць. Давайте адразу падрыхтуем нейкае месца, дзе мы будзем займацца ўсім гэтым. Нам патрэбна кухня. Ежа. Будзем выціскаць мікробаў разам. Вось так. Гэтая штука будзе браць глебу, літаральна. Мы толькі зараз на базовым самым узроўні, таму нам яшчэ далёка да хоць некалькі прыемна, хоць штосьці было, каб прыемна есці. Таму зараз будзе гэта літаральна так. Яны будуць браць глебу, такую проста, і будуць праз кампрэсар выціскаць адтуль мікробы карысныя. Літаральная ежа з глебы. Так, электрычнасць. Нам трэба... У нас ёсць месца, якое будзе вырабляць электрычнасць. Нам спатрэбіцца батарэйка, якая будзе трымаць гэту электрычнасць. І гэта сам наш базовый сетап. Колу можна будзе круціць, зарадзіць батарэйку і даць электрычнасці нашаму апарату для ежы. І давайте выставім ім прыярытэт, калі ласачка. Самы высокі прыярытэт вось на гэтую частку поўнасцю. Займайцеся гэтым. Кідайце ўсё. Яно мне важней. Можна трошки паскорыць, а не вось так. Цудоўна. Яны гэтым будуць займацца, і я яшчэ адну рэч забыўся. Паставім яе... Так. Нам патрэбны туалет. Асабісці для пярдючага, як мінімум. Бярем, выкапваем. Рыхтуем тут. Прыкрыем трошки тут уваход. Зробім нават адразу дзверы. І паставім тут... туалет. Самы простенькі, калі ласка. Нават 2 няхай будзе. Карміць працаўнікоў зямлёй, неяк з бабрамі больш прыемна было. Ну, тое бабры, а тое вось дупліканты. І іх задача зараз выжыць. Таму там ужо... Ежа ўжо з зямлі выглядае не такім благім варыянтам. Трошки меншага прыярытэту. Будаўніцтва амаль скончана. Я магу яшчэ паскорыць. Так, тут яны скончылі.
Батареі не хапае, гэта не такая вялікая праблема. Давайте выставім прыярытэты, чым яны павінны займацца увогуле. Зараз справы, прыярытэты. З правага боку там ёсць жывёлка каля нас. Зараз я да яе яшчэ дайду. Так, прыярытэты. Каталіна, ты будзеш займацца гатоўкай. І доктарствам. Ну, в прынцыпе, доктарства у нас такое сабе пакуль што. Ты будзеш займацца будаўніцтвам і капаннем. А Лейра будзе ў нас. Яна ўсяго па крыху, але дзесьці было выкарыстоўванне прадметаў. Дзе там? Вось. Машынерыя, гэта досвід у машынерыі. А хто-небудзь ёсць у нас? Так, вось ты у нас плюс-мінус. Давай ты. Калі можаце. Запаўняць, а яны ўжо будуць павінны заняцца, калі будзе магчымасць. Добра. Ой, яны зараз пазасыпаюць хутка, но ноч будзе ўжо. Што у нас з паветрам? Паветра не хапае, яго толькі хапае ў верхняй частцы. Окей. Тут ужо дыхаць складаней унізе. Ну добра, пакуль жывем, пакуль з тым, што ёсць. Калі ласка, можна зрабіць ежы. Пакуль што бясконца, рабіць як мага больш. Не, як мага больш не варыянт. Вады на яе патрэбна. Алера, нам спатрэбіцца вада зараз. Тады з вадою разбіраемся як мага хутчэй. Я тут не скончыў. І здабыча вады. Вось ты. Доўна. Жарсці, як у Рымволдзе будуць? Не, нічога нас не чакае, тут даволі стабільная гульня, не падкідывае нічога нечаканага. У асноўным прычына, чаму вы памрэце, будзе хутчэй за ўсё вашая памылка. І памылак тут можна зрабіць шмат. Чаму вы зараз не займаецеся? У вас па тыпу канец дня працоўнага? Ну так, час адпачынку. Ложка ў нас няма, таму ляжаць там, дзе проста вось упалі. Уначы вылазяць некаторыя пачваркі, але яны нам не перашкаджаюць. Што свеціцца? Гэта светлячок мясцовы, які свеціцца і робіць святло. На гэтым святле можна вырошчваць ежу, напрыклад. Некаторым істотам падабаецца святло, некаторым не падабаецца святло, некаторым раслінам падабаецца святло, некаторым не. Калі так лічыць, то увогуле, там, дзе мои дупліканты, не гледзячы на тое, што бачыць нам добра, святло ёсць толькі сыходзіць вось ад гэтага друкара этих самых дуплікантаў. У астатніх месцах святла нет, па ідэі там поўная цемень. Дупліканты нейкім чынам неблага арыентуюцца ў цемры. Ну вось. А рознага там канібалізму, вось гэта жорсткасці розныя, як у Рымволдзе, не, ўсё гэта тут адсутнічае. Яна больш не аб гэтым. Але памерці, калі шчыра, месцамі тут прасцей, чым у Рымволдзе. Месцамі. Так, туторыялы, халера з імі. Не глядзім. Зараз яны працай буду займацца. Ужо яны хацяць у туалет, а мы яшчэ не пабудавалі туалеты. І дыхаць тут няма чым. Так. Кіслороду патрэбна будзе таксама разабрацца як мага хутчэй. Але туалет гэта, вы бачыце, прыярытэты. Ёсць туалет адзін. Да ідзіце ўжо ў туалет. Каму нам патрэбна было? Ну, не вытрымалі. Не дачакаліся. Што вам перашкодзіла? Ну, напісалі тут. Карацей, аб астальным усё. Прыйдзецца прыбіраць. Ну вось. І выцекла яшчэ ўніз, туды палілося ўсё. Хто гэта будзе прыбіраць? Так, зараджаю батарэйку. Добра. Загінуць двоёркі вар'яткі нельга, не. У сваіх жа адходах патануць, магчыма, так.
Так. Выбирайте і тут яшчэ. Разлілі. Чаму ў туалет не пайшлі, калі дабудавана? Зусім не сачаць за сабою. Добра, знизу зробім праход пад нашым. Ёсць адкуль здабываць воду. Цудоўна. Зараз у нас ёсць вода, у нас можна здабываць ежу, вось, што і адбываецца. Глебу ўзялі, глебу выкарыстоўваем для ежы. Тут магчыма... Не, пакуль пакінем так. Давайте адразу зальем яшчэ больш вады ў нашае сховішча. А, не, ранавата. Я спяшаюся. Нашае сховішча просто... Там усё яшчэ засталося. Так, прыбраць. Гэта брудная вада. Як вы разумееце, вы ведаеце, адкуль яна ўзялася. Ось яна яе прыбярэ. Цудоўненька. Паветра няма. Давайте адчынім вось гэтую пячору невялічкую. Возьмем паветра ад яе. Бо ў яе ёсць, я як бачу, там ёсць аксіліт таксама. Тут ёсць уран недалёка ад нас. Літаральна ў самым пачатку. Каго? Да, таку каб уран выкарыстоўваць нам яшчэ далёка. Так, што яшчэ? У нас тэрыторыя здаравенная, то бок тое, што я зараз бачу, гэта вельмі маленькі кавалачак мапы. Яна значна больш, плюс яшчэ ёсць магчымасць падарожнічаць паміж ракетамі, божа. Падарожнічаць паміж астэроідамі, выкарыстоўваючы ракеты. Так, у нас ёсць тое, што мы тут ежы здабываем, гэта добра, але ж да халадзільніка таксама нам далёка. Ну так. Да навукі нам ёсць станцыя, нам спатрэбіцца яна навуковая. Яе паставім. Пакуль вельмі ўсё базавае, ўсё блізка, не будзем пакуль разнасіць моцна, бо гэта больш ресурсаў патрэбна. Усё ў адным месцы. У адным месцы гатуем, у адным месцы вырабляем электрычнасць, у адным месцы навукай займаемся. Навука патрэбна. Тут ёсць дрэва даследаванняў. Дзе яно? Зараз угадаць будзе... іх няма, немагчыма адчыніць, пакуль станцыя не пабудавана. Добра. Бо нам спатрэбіцца тэхналогія. І пакуль часова мы не тое, каб не можам без іх пражыць, але рэсурсы скончацца. Нам будзе патрэбна ствараць сістэмы, у якіх будзе... яны будуць вырабляць дастаткова электрычнасці, дастаткова здабываць рэсурса нейкага. А зараз нашы асноўныя рэсурсы — гэта вада, гэта ежа і кісларод. Без гэтага ўсяго... Блін, я не прадумаў нешта. Алера, разліў вады. Давайте прыбярэм гэтую воду, якая ёсць. Атрымаецца бутэлечкі пакласці? Занадта шмат. Ой, зараз яна пазбірае тую воду, якая ёсць. Там просто пясок. Справа ў тым, што я абраў дастаткова месца, але там пясок. Ён прасыпаўся ўніз і адчыніў праход. Туалетная папера? Не, справіцца неяк без яе. Будуць вось гэтым пачварыкам падцірацца, ўсё добра. Пачварык? Вітаю. Пачывай. Пакуль ты не патрэбны. Так, зараз яна прыбірае разлітую ваду. Яна нам спатрэбіцца. Яна наркалептык? Я не заўважыў. Так, яна наркалептык, яна час часу засыпае. Блін, не ўзяў наркалептыка. Добра. Кожны з дуплікантаў мае свае асаблівасці. Яны могуць рабіць розныя рэчы. У нас зараз можна атрымаць новага дупліканта. Давайте паглядзім, што можна раздрукаваць. Насамрэч, зараз нам рызыкоўна дадаваць яшчэ аднаго персанажа, бо у нас не хапае нават і на тое, што чым мы займаемся, нават на гэта нам не хапае людзей. У нас зараз не будзе хапаць кісларода, калі дадзім нават аднаго. Давайте зараз не будзем гэтага браць, возьмем трошкі грыбоў, раздрукуем іх. Нам будзе час часу гэты друкарны станок выдаваць розныя варыянты. Як пашанцую.
Так, у мяне ёсць блокі яшчэ нейкія. Няма, давайте тады будзе тут лесвіца. Лесвіцы могуць працаваць як яшчэ добрая адмазка, так. Лесвіцы могуць працаваць як яшчэ месца, па якому можна хадзіць. Яно запавольвае трошкі ход, але незначна. Плюс яшчэ іх можна потым выкарыстаць уніз і па-рознаму пралазіць. Там лесвіца вельмі карысная, асабіста пачатку. Так, гэта наш вось пясок, які высыпаўся, ён перашкаджае. Воду, якую мы абранілі, давайте мы гэтую воду паставім вылівацца назад. Так, вось сюды нельга будзе паставіць, хутчэй за ўсё, давайте сюды блок паставім замест лесвіцы. І гэтую воду, якую мы набралі ў бутэлькі, зараз мы сабралі яе знізу, перальем назад. Можна паставіць, калі яна пабудуецца. Мне падавалася, тут налады былі. Ну добра. Можа, калі пабудуецца, тады ўжо будзе налады. Так, па ежы. Ну, з ежы неблага. Ці можна абмежаваць? Я паставіў 99. Ну добра, няхай 99 будзе. Навука. Во, дрэва тэхналогій. Яно даволі вялікае. Зараз трэба сканцэнтравацца толькі на тым, што нам патрэбна. У першую чаргу нам патрэбны вось гэты тэрарыум гэтай алга, все забываю. Водараслі. Водараслі нам патрэбны, бо нам патрэбны кісларод. Таму мы возьмем гэта як першую тэхналогію нашу. І для даследавання яны там будуць выкарыстоўваць розныя рэсурсы, напрыклад, глебу. Не пытайце, чаму патрэбна глеба на ўсё. У іх ёсць супертэхналогіі, з глеба літаральна ўсё можна зрабіць. Так, яна займаецца даследаваннем, у нас будзе хутка тэрарыум. Вось, з'явілася. Налады, калі ласка, толькі звычайная вада, некай атручанай. Ёсць. Я думаю, ось тут можна яшчэ адкапаць адзін. Зараз ён поўнасцю дабудуе гэтую частку ўнізе. Я думаю, мы пачысцім поўнасцю ўсю тэрыторыю гэтую. Вось тут мы зробім лесвіцу. Вось тут мы зробім лесвіцу. І гэта ўсё ўнутры можна чысціць, у прынцыпе. Я спадзяюся, яны дабудуюць гэтую штуку, я прыоритет пастаўлю. Не жадаю, каб вода выцекла адсюль. Мы пакуль на самым пачатковым этапе выжывання, бо глядзім на паветра. Як можна пабачыць, усё CO2 збіраецца ўнізе, і гэта нармальна для яго. Кісларод жа спрабуе выбрацца наверх. Давайте яшчэ тут яму дадзім праход. Будзем карыстацца гэтым. Але гэта у нас, як вы бачыце, аксідыт скончыўся вось тут і вось тут. Больш запасу, той кісларод, які ёсць зараз, яго больш не будзе. Ці ёсць у мяне яшчэ месца, дзе здабыць яго? Я не бачу яшчэ аксідыта. Вось тут ёсць невялічкі карман, але гэтага таксама надоўга не хопіць. Тут таксама аксідыта нідзе не бачна. Даследаванне ёсць, і мы гэтым якраз скарыстаемся. Возьмем, пракапаем яшчэ нашае месца яшчэ глыбей уніз. Гэта будзе нашая, як я называю, углекіслая яма. Мы ў гэту яму будзем літаральна скідваць углекіслы газ. З-за таго, што мы ведаем, што ён заўсёды ідзе ўніз, то мы можам гэтым скарыстацца і зрабіць такую проста капаць уніз і ўніз. То там мы да гейзера хутка дабяремся. Потым пра гэта яшчэ распавяду. Вось, мы можам скарыстацца гэтым для таго, каб збіраць яго ў адным месцы. Это будзе вось наша вось гэтая штука. 10 нават до конца дабудуем. Тут вода яшчэ знаходзіцца, яе збярэм. Яе сабраць. Ці ёсць у мяне помпа? Вось гэтая. Не тое. Вось гэтая помпа. Будзем збіраць. Так. Ага.
яно будзе вырывацца так. А тут не памятаю з помпай, ці ёсць канфігі нейкія. Ага, матэрыял, з якога зроблена. Можна ли паставіць, каб яно заўсёды, ну ладно. Паглядзім яшчэ. Ім няма дзе нармальна спаць. Ну, зараз сон, гэта іх найменшая праблема, калі шчыра. Так, мне патрэбна кісларод. А, диффюзер. Вось. Я нешта пераблытаў. Ага, тэрарыум гэта, я забыўся. Я трошки пераблытаў. Што гэта за станцыя такая? Добра. Нейкая станцыя новая, я такога не памятаю. Я забыўся, я трошки пераблытаў. У нас ёсць вось гэта диффюзер. Ён можа здабываць, ён выкарыстоўвае якраз такі гэтую... Як яна? З галавы вылетела. Яна выкарыстоўвае водораслі, каб зрабіць нам кісларод. У нас ужо гэта ёсць, не абавязкова было штосьці яшчэ рабіць. Давайте так і зробім. Вось тут паставім яе. Водораслі, это вось гэта зялёная. Мы можам здабыць іх нейкую колькасць, але зноў жа гэта не бясконца, гэта далёка не бясконца. Нам прыйдзецца гэтага здабываць, і яно раней ці пазней скончыцца. Мы заўсёды на таймеры, ну, са сваім вось гэтым нестабільнасцю калоніі. Так, я думаю, можа паставіць прыярытэт павышэй, бо кісларод пакрыху скончваецца, і гэта становіцца ўжо небяспечным. Ёсць. Цудоўна. Зараз яны скарыстаюцца водораслямі, пайшоў працаваць. Цудоўненька. Зараз запаволім час. Ён вырабляе ўжо кісларод. Яго павінна стаць, пакуль не набярэ нейкі ціск не набярэ. Калі ціск будзе занадта высокі, то ўжо ён нічога рабіць нам не будзе. Вось, ужо нават бачна, што адсюль дадаецца больш. Калі я паскору, гэты працэс будзе больш яшчэ відавочным. Бачыце? Запаўняецца. Так. Ціск ужо паўсюль знізіўся, бо кісларода ўсё менш і менш. Не ідэальна. Так, ці па ежы. Можа, я занадта абраў, што? Не, выглядае так, што спатрэбіцца гэта ўсё. Мне патрэбны персонаж, які будзе займацца толькі тым, што будзе пераносіць рэчы, бо нешта зараз ужо праблема. У мяне толькі звальваецца ўсё ў одно месца. Так, можна, калі ласка, сюды збіраць яшчэ... Вось. А то яны ляжаць проста сабе. Так, унізе гейзер. Так, я не памятаю, быў нейкі прыкалдэс, каб вызначыць, што, які тып гейзера гэта. Не абавязкова... Так. Я зараз спрабую узгадаць, тут быў невялічкі не тое, каб... Вось. Не? Не то? Не то. Не прыярытэтамі, значыць. Вось так. Я скарыстаўся тым, што абавязкова зрабіць нейкі прадмет. Жоўтая трывога, што гэта? Так. Халодны салёны гейзер. Гэта будзе даваць салёную ваду. Наколькі памятаю. Слаш я не толькі не памятаю. Гэта брудная вада, альбо не? Ну, добра. Хутчэй за ўсё, мне зараз карысці з яго няшмат, але трэба будзе яго раскапаць. Гейзеры — это бясконцы сродак, бясконцая крыніца нейкага рэсурса. Так. Вады ўжо настолькі... Блін, я прадзяўбаўся? Вельмі моцна прадзяўбаўся. Калі паглядзіце, то вось толькі сюды можа дастаць гэтая помпа. Нічога, давайте тады будзем... Нам усё роўно патрэбна гэтая вада унізе, яе забраць. Яе і пабудуем. Няма чым дыхаць, калі ласачка. Лазьце проста наверх. Тут ужо паветра з'яўляецца.
Ну так, ён зараз поўнасцю скончыць з гэтым месцам, і я тады раскапаю вось эту частку, каб яна вада проста сюды пералілася. Вітаю, Смок. Куды цябе нечыстая зараз прынесла, ідзе ўвесь тлён. Тлён увесь, мы зараз у астэроіды, і тлёну тут з самага пачатку было не тое, каб шмат. Мы спрабуем набраць яго зараз, у нас ёсць невялічкая здабыча яе, гэтага кіслароду, гэтага тлёну, але гэта ненадоўга, нам трэба будзе прыдумаць яшчэ далей сродкі. Пакуль вырашаем праблему просто тупо з вадою. Набіраемся эту ўсюль, адкуль можам толькі. Можна, калі ласка, а хто-небудзь? Яны ўсе занятыя, так? А з вас ніхто не будзе займацца, калі ласка, здабычай вады сюды? Ну так, яны будуць электрычнасцю ежай займацца. Нам патрэбны пераносчык нейкі. Як толькі з'явіцца такая магчымасць. Яна ж не сапсуецца, не? Магчыма, сапсуецца, я не ўпэўнены. Спора гэтая рыбная. Глядзім па паветру. Паветра чырвоненькае, нагадываю, гэта тое, чым дыхаць нельга. Сіненькае і светла-сіненькае гэта тое, чым магчыма. З гэтым даволі напружанае. СО2 накапліваецца толькі. Добра. Я думаю, тут яшчэ і газ збіраецца прыродны. Прыродны газ, я нагадываю, у нас з'яўляецца з таго, што у нас хтосьці, не буду тыкаць у яго пальцам, шмат пярдзіць. Тады у нас яшчэ вось гэта жоўтае збіраецца. Жоўтае гэта і ёсць прыродны газ. Вось яго праслоечка невялічкая ёсць. Так, далей. Што мы можам? Нам спатрэбіцца кампост хутка. Таму што у нас жа яны ходзяць у туалет, а гэта патрэбна кудысьці прыбіраць. Нам патрэбна спецыяльнае месца, куды будзе скідвацца ўсё гэтае ўсё. Так, і яшчэ бы рукі бы мыць ім, але гэта ўжо дадатковая праблема. Так, кампост. Давайте пад рэзервуарам вады будзе, няхай так. Вось тут 2. Я спецыяльна тут пакуль сцяну пабудую. Ну, в прынцыпе, няхай вось так будзе. Ну, няхай так будзе, нармальна. Я планую ўсё роўна знесці вось гэтую сцяну і пабудаваць яе бліжэй, але гэта пакуль часова спяшаемся. Так, ён тут унізе ўсё капае. Дыхаць яму няма чым, гэта непрыемна. Але і таксама нічога я зрабіць гэта не магу. Нейкі ўнутраны голас гаворыць мне, што гэта дрэнная думка мяшаць воду з гноем. Змешвацца не будзе, гэта будзе пад ёю. Будзе праблема, калі вада праліецца па якой-небудзь нагодзе, але нічога такога не павінна адбыцца. У нас новы дуплікант. Ці ёсць сярод вас хтосьці, хто займаецца тым, каб прыбіраць, не? Будаўніцтва ось, не, гэта прыбіранне. Мне патрэбны хтосьці проста моцны, у якога сілы шмат. Наколькі памятаю. Так-то прыбірацца ўсе могуць. Гаркатура, моц і будаўніцтва. Менш выкарыстоўвае паветра. Гастрафобія не можа гатаваць. Давайте цябе, Мэй. Будзе новы дуплікант. Ты у нас, Мэй, будзеш займацца выключна тым, каб насіць рэчы. Прыярытэты. Мэй, калі ласка, на цябе прыносіць рэчы і хаваць рэчы. Будзе твоя асноўная справа. Ну і фермерствам можаш займацца таксама, чаму бы не. Часнок? Не. Мне патрэбны хтосьці, хто будзе займацца яшчэ адзін дадатковы працаўнік, бо ўсе трое заняты вельмі моцна. Яны літаральна не могуць больш займацца нейкай справай. Чал, які будзе проста прыносіць рэчы, гэта вельмі карысны чал. Мы гэта яшчэ ў бабрах усвядомілі.
Так, добра. Що ти там уже знайшла і з'їла? Блін. Каталіна. Просто побачив, що піднялась з землі, вже з'їла. І не то, що я зробив. Так, добренько. У нас ёсць... Тут яшчэ прыбірэ... Можна, калі ласка, гэта у першую чаргу зрабіць? Это ўвогуле можна не займацца гэтым. Добра. Вось гэтыя два кавалкі прыбярэ, і тады мы пусцім воду зверху яшчэ. Што у вас тут з раніцы? Дзякуй. Разабраліся з гэтым. І можна, калі ласка, ужо вось тут выкапаць. Як зямлю ела, так норма, як нешта з падлогі такой прыбіральным пабегла. Ну, гэта ж не наша правераная глеба. Гэтыя ваши ось розныя гмошныя, вось гэтыя нешта тут расце. Трэба як у старыну, як добра было, калі глебу ели. Усё наша традыцыі. Во, нормально ўсё. І жыве, бачце, у парадку. Выглядае добра, мне падаецца. Лейра есть глебу і выглядае вось так. Жадаеце быць як Лейра? Так, а ты што тут застыў? Задумаўся. Зараз прыбіраем. Няма чым дыхаць. Зараз мы выкапаем яшчэ тут унізе. Так, як у нас паветрам. Няблага, не вельмі няблага, я скажу. Але ж СО2 у нас сабралося шмат. Зараз тут СО2 яшчэ сабралося ў тым месцы ў нашым басейне гэтым вялікім. Я спадзяюся, у нас дзе-небудзь нам пашчасціць і будзе біома са льдом. Бо мы зараз у самым пачатку гульні, гэта ўсё адна біом. Ну, вось тут іншае. Бачым, што яны адрозніваюцца тэматыкай і маюць розныя рэчы. Плюс тут ёсць канструкцыя, якая была закінута вельмі даўно. Там можа быць нешта карыснае. Так, пачаму ты, Мэй, адпачываеш? Мэй. А няўжо патрэбна... Блін. Нешта падавалася, што можна паставіць так, каб яно пералівала. Я дакладна памятаю, быў такі рэжым. Ага. Упрыгожванні розныя. Гэта нейкі новы прыкладэс, я ў іх не вельмі разбіраюся. Я туды лезці не буду нават. Так, канфіг. Блин, няўжо быў варыянт, каб дазваляць ім вось, як ён зараз робіць, па тыпу браць даступную ваду і пераліваць яе туды. Вось зараз як яны робяць. Не, яны робяць усё правільна, яны будуць пераліваць ваду, пакуль ёсць магчымасць. Пакрыху яны перапампуюць усё знізу ўверх. Оп, і воду ўранілі. Ну, добра. Мне падаецца, наша колькасць павялічылася, трэба яшчэ нам трошкі дадаць месца, дзе можна схадзіць у туалет. Дзе ён там? Яшчэ туалет. Цудоўна. 4 дубліканта, 4 туалеты. Жывем як чэрві, жарым глебу, дыхаем чорт ведае чым. Перадзяржом Ніколай. О, тут маленькі светлячок завёўся. Паглядзіце на яго. Адпачывае, спіць. Даследаванні. Пакуль не буду ставіць на даследаванні, нам
Альбо у нас есть нейкая важная тэхналогія зараз для нас. Пры гатаванні ежы там карыснае ёсць для мяне. Пакуль электрычнасць, вугальны генератор гэта занадта, нам яно не патрэбна. Тут у нас вырабы розныя. Ну, пакуль не гарыць. Медыцына ўвогуле вельмі не прыярытэтная. Трубы, карысная рэч, абавязкова. Трубамі займемся, трошкі пазней. Вентыляцыя таксама карысна будзе. Дэкор. Давайте пакуль базава займемся, вось, там гатоўка была, вось. Прыгатаванне ежы. Новая тэхналогія. Таму што зараз мы з гатаваннем ежы мы адчынім для сябе вельмі карысную тэхналогію. Мы пачнем не проста жэрці глебу. Мы пачнем жэрці смажаную глебу. Во фрытюре. Так, а гэта такое дасягненне, якое нам спатрэбіцца. Правильно? Мы ж жадаем нармальна, як чалавек есці глебу. Так, ёсць. А ты чым? Ён прыбірае якраз. Цудоўна. Прыбраў. Так, у нас далеко не бясконцы запас. Давайте, каб нам паказваўся, каб я мог сачыць колькасць нашых водраслей. У нас іх амаль тонна ёсць у доступе ў нашым. Мы можам выкапаць яшчэ вось гэтую частку, каб здабыць яшчэ больш. І тут велізарны кавалак ёсць. Так што ну і вось тут выглядае так, быццам бы мы можам працягнуць на гэтым самым. На глебе, на водраслях даволі доўга яшчэ. А чаму гэта не будуецца до конца? Таму што... не хапае досведу, каб гэта будаваць. Добра, у нас няма спецыялістаў па гэтаму самому. Па капанню гэтых шахцёраў, карацей, няма падыходзячых. Смажаная глеба? Што ж, гучыць як Макдональдс. Жыць можна. Так. Во фрытюре. Будзе залацістай корачкай. Пайшла вода. Запаўняем наши... вось там невялічкія мясцовыя піраньі водзяцца, паку. Лепей іх не чапляць. Пакуль. Не, насамрэч яны як звычайная рыба. Але выглядаюць дакладна як піраньі. І плаваюць у брудной вадзе. Трэба быць асцярожным, бо у гульне шмат чаго. Да халеры чаго. Калі прабегчыся толькі по фільтрам, давайце, гульні. Гэта то, чым можна дыхаць, чым нельга. Мы можам сарыентавацца. Электрычнасць, як наш электронны сістэм, пры гэтым трэба трансфарматары рабіць вось гэта ўсё. Нам пакуль не вельмі патрэбна, у нас усё і так у парадку. Тэмпература. Улічваецца тэмпература кожнага месца. І можна перагрэцца, можна пераахладзіцца. Для некаторых прадметаў патрэбна гэты самы. Для некаторых прадметаў, напрыклад, вы можете расплавіць метал. Любы ресурс можна расплавіць, альбо наадварот і ў газ пераўтварыць. То бок усе тры агрэгатных састаяння ёсць. Гэта у нас матэрыялы, ну тут усё заблытана, розныя матэрыялы пад рознае падыходзяць. Святло зразумела. Зараз у нас яшчэ няма труб, таму я не магу паказаць, як у нас водаправод працуе, і не толькі водаплавод. Лава у нас там плыле. Водаплавод, разумееце, так? Вось, водаправод у нас ёсць, але, на жаль, не бачна. Вентыляцыя таксама як асабісты слой ідзе. Дэкор, упрыгожваць мясцовасці, як гэта будзе ўсё выглядаць. А также мікробы. Мікробы вось тут ёсць, і каля паку ёсць мікробы, і ёсць тут яшчэ мы набрудзілі тут па-рознаму яшчэ. Можна заўважыць, што мікробы распаўсюджваюцца, лесвіцай карыстаюцца, мікробы застаюцца. Хто ваду забрудзіў? Мне падаецца, у паку трэба пытаць. Ёсць яшчэ фермерства, розныя раслінкі па-рознаму растуць, патрабуюць розных сітуацый у гэтых не становішча, абсталявання рознага. Вось, ну і увогуле розныя пакоі могуць мець розныя бонусы. Плюс радыяцыя. Вось, гэта слаі ў гульне. Па іх ужо можна зразумець, што тут да халеры чаго адбываецца. Так, добра, вада працягвае злівацца.
Яна у нас будзе ў нашым вадасховішчы. Плюс узровень вады, калі падымецца дастаткова, у нас па крыху будзе гэты CO2, які тут ёсць, ён будзе пералівацца, ну, пералівацца, перасоўвацца ўніз, бо яго будзе вада выціскаць. Як толькі з гэтым разбярэмся, то я тут унізе пабудую яшчэ генератары, якія, ну, не генератары, а вось гэты водораслівы, як ён, ачысціцель паветра. Там быў нейкі на электрычнасці, які працуе, але на пачатку нам як проста не перагрэцца тупо адным CO2. Ну, падаецца, не тое, каб вялікая праблема на пачатак. Так, вода збольшага пералілася, працягвае яшчэ пакуліцца. Колькі тут? 3 кілаграмы і зніжаецца 2 кілаграмы. 1,5. 1. Палова. І дзесьці тут ён павінен ужо будзе спыніцца і не пералівацца ўніз далей. 100 грам, мне падаецца. Так? Так, дзесьці на 100 грамах ён спыняецца. 78 грам. Будзе працягвацца, пакуль пералівацца, пакуль ёсць магчымасць у яго. Ну і ўсё. У прынцыпе, астатак мы можам указаць нашым дуплікантам прыбраць. Так, давайте гэты будынак спынем, каб ён у нас не працаваў. Бо ён вельмі зручны, але я жадаю, каб яны ваду ўнізе карысталі, у асноўным. Так. Угу. Няхай будзе. Аўтаботлінг. Гэта нейкі... Так, Enable будзе даставляць... Ага, вось, няхай. Я ўключу, яны будуць выкарыстоўваць гэтыя бутэлькі, забіраць у любым выпадку і знізу ўверх пераліваць, калі будзе магчымасць. Вось зараз я знайшоў тут. Чакай, хіба вуглякіслы газ не лягчэй за паветра? Чаму ён унізе? Ён наадварот цяжэй, ён збіраецца ўнізе. Наколькі памятаю. Зараз я не прыдумаў. Я не ўпэўнены, але ён жа ўнізе збіраецца, не? Я заўсёды думаў, што ён цяжэй. Вось. Тут ёсць недакладнасці ў гульне па тэмпературах і ўсяму, але агульна тут плюс-мінус супадае з рэальнасцю. Так, цяжэй. Не-не-не, вуглекіслы ён унізе збіраецца. І паветра вышэй. Ну, мы дыхаем паветрам, якое ўнізе. То бок... О, боже, блин, я уже загаварыўся. Вуглекіслы газ збіраецца ўнізе, паветра збіраецца ўверсе. Мы дыхаем якраз такі зверху. Мы ж не ім дыхаем. Мы ж дыхаем паветрам. Вось. Гэта наша сістэма. У прынцыпе, хутка мы пачнем пашырацца ў такія пячоры, дзе нам бы добра было бы нашу базу зрабіць так, каб яе не было доступа звонку. Ну, то бок, у нас было нейкі шлюз, які бы забараняў паветру прасочвацца далей. Было б няблага такі зрабіць. О, дуплікант яшчэ адзін. Давайте зараз дупліканта не бярэм. Тут ёсць салёная вада. Нам дупліканты не патрэбныя, будзем ваду забярэм. Няхай раздрукую яе. Не зусім нам карысная гэта рэч. Я маю на ўвазе вада салёная. Ну, няхай будзе. А я нагадываю, для тых, хто яшчэ не паглядзеў, у нас выйшаў гэты самы другая частка па The Long Dark бязглуздзец. Таму калі ёсць жаданне, можна паглядзець ужо на Ютубе. А спасылачкі зараз не будзе, бо мяне яна далёка не пад рукою. Ось. А не, зараз пакуль яны спяць, самы момант. Я зараз магу для вас яе здабыць. Пайшоў здабываць. Так, заходзім. Беру посылочку. І ёсць. Вось вам спасылачка ў чат.
Так, добра. А мы працягваем. У нас працягваем чакаць насамрэч. Мы пачакаем, пакуль яны збяруць збольшага гэтую воду ўнізе, бо гэта мяне трошкі блакуе. Я магу пакуль адправіць ім на даследаванне. Давайте. Няхай яны займуцца. Што нам у першую чаргу патрэбна? З вадой нам прыйдзецца разбірацца. Тэхналогія. А, вось. Як ён? Вось ты, электралайзер. Ён канвертуе ваду ў паветра і, ну, кісларод і ў гідраген. Так, гэта добра, гэта нам спатрэбіцца. Але гэта за трубамі зачынена, то бок трубы нам у любым выпадку ў першую чаргу, ну і там без трубы ніяк не разабрацца ўвогуле. Так, это ўсё не вельмі абавязкова, гэта можна і пазней заняцца, мне так падаецца. Душ карысная рэч, але таксама вам пазней. Дзесьці яшчэ вентыляцыя, ці патрэбна нам зараз з газамі разбірацца? Не, у нас хопіць той сістэмы, якая зараз ёсць. Вугальная электрастанцыя, вугальны генератор. Таксама можа пачакаць. Можа пакуль пачакаць. Давайте вось сюды. Паветра, это зараз важна. Даследаванне. У нас ужо ёсць нейкая... не, гэта ўсё ўжо вядома тэхналогія. Пакуль ставіць я не буду, бо яна сажрэ ў нас усю, я так памятаю, усе водараслі, правильно? Нам патрэбна водараслі для таго, каб проста вырабляць гэты кісларод. Вось, няхай ціск дастаткова падыме. І пакуль мы ўсё роўна няма сэнсу, мы паставім... Там ёсць такі тэрарыум, які выкарыстоўвае водараслі, каб перарабляць СО2. І я яго пастаўлю ў маёй яме для вуглекіслага газу. Спецыяльна мы робім гэтую яму, каб яно туды ўніз усё зліўся ўвесь гэты вуглекіслы газ. Так. Даследаванне скончана. Гэта першае. Далей адразу наступнае пойдзе. Так, што ў нас яшчэ? Трэба, ведаеце, я забыўся зусім, а ім жа няма дзе спаць. Давайте зробім ім адразу нейкае даволі вялікае месца. Яно будзе пашырацца яшчэ пазней, і яно павінна быць там, дзе будзе дастаткова кіслароду. Пакуль зраблю вось так. Бо патрэбна, каб 4 ложкі змясцілася. 4 ложкі я жадаю зрабіць для іх не простыя баранкі, я жадаю, каб у іх былі ўжо асобныя пакоі. У нас альбо рана пакой для асобных пакояў. Мне падаецца рана яшчэ. Але ж... Не, давайте адразу зробім асобныя пакоі, бо ёсць магчымасць. Потым баракі зробім для іх, калі будзе новых, будзем дадаваць у вялікай колькасці. Пакуль можам сабе дазволіць. Раздзелім гэтую штуку тады папалам. Прыкладна, ну, ідэальна. І сярод гэтага таксама пераход. У нас 4 дубліканта, 4 пакоі. Лесіца можа пайсці ўверх. Гэта будзе якраз тое месца, дзе яны будуць адпачываць. Спаць. І трэба будзе яшчэ зрабіць іх для адну залю, дзе яны могуць паесці, пасацыялізіравацца, вось гэта ўсё. Але гэта трошкі пазней. Вось, гэта прыбраць. Вывучай адразу інтэрнэт, каб каланісты маглі адшукаць відэа аб 5 спосабаў, як дыхаць вуглекіслым газам. Трэба нам відэа, як шмат не пердзець. У нас ёсць хтосьці. Трошкі, адзін чалавек. Яны ўжо маюць асобныя прыбіральні, а ты ім яшчэ пакоі асобныя хочаш. Асобныя прыбіральні ў іх агульным месцы. Гэта лічыцца ніяк асобная прыбіральня. Яна яшчэ нават прыбіральні паўнавартасна лічыцца, ім рукі памыць няма дзе. Гэта вельмі просты спосаб падвысці ім настрой. Ну, не толькі падвысць настрой, а яшчэ даць ім бафаў. Бо яны страчваюць, яны, у залежнасці ад розных дебафаў, яны атрымліваюць розныя дакладна мінусы да характарыстык. А гэта ўжо ложачкі ці на падлозе спяць? Пакуль на падлозе спяць, але ў асобных пакоях я зраблю ложачкі. І ложачкі, дзе у нас, калі ласка, блин, я не памятаю. Фурнітура, вось. Пакуль яны простыя, не самыя там нейкія крутыя, але вось, будзе дзе пачыць.
Можа вось тут зробім потым абедзенную залю, дзе яны будуць есці перад тым як пайсці спаць. Я не вельмі аптымальна выкарыстоўваю зараз сваю прастору, што не ідэальна, таму што база ў мяне разрасцецца так вельмі хутка, але ж я зараз запасам з размахам раблю. Ёсць першы ложак. Даследаванне таксама зроблена, а ў даследаванні у нас павінна было з'явіцца вось электралайзер. Ён перарабляе ваду ў паветра і гідраген. Калі мы знойдзем дастаткова вялікі сродак вады, то мы можам выкарыстоўваць яго, каб вырабляць бясконцую колькасць сабе кіслароду. Гэта значна больш эфектыўна. Тым больш што абодва рэсурса, гідраген гэта вадарод. Я яго буду называць гідраген, таму што мне кожны раз узгадваць слово вадарод, я буду задзяўбуся з гэтымі элементамі. Вось вадарод можна выкарыстоўваць потым для вырабу электрычнасці. Яго будзе недастаткова не той, каб супер шмат з гэтага працэсу, але яго будзе, ну, хоць трошкі, то бок нейкая колькасць электрычнасці у нас будзе толькі дзякуй таму, што мы атрымліваем сабе кісларод. Праблема становіцца толькі вада. Дзе ўзяць вялікую колькасць вады, гэта пытанне. Ну, для нашага працэса, які мы задумалі. Але мы будзем думаць над гэтым потым. Зараз у нас пакуль мы пражывем даволі доўга працягнем яшчэ на водраслях, а потым ужо трэба будзе думаць, ну, мы падрыхтуемся для того, каб карыстацца вадою для свайго паветра, але ж таксама гэты працэс такі даволі доўгі. То бок, ну, трэба планаваць адразу, але неабходнасці зараз гарачай няма. Будзем перайменоўваць каланістаў у сарт яблык. Я не супраць, а можна зараз адразу іх перайменоўваць увогуле? Так, іх можна ўсіх называць. Калі у вас ёсць прапановы на тое, каб кагосьці назваць з каланістаў, калі ласка, дасылайце ў чат. Ёсць узнагарода, якая каштуе там нешта смешнае павінна быць колькасць. Гэта больш для таго, каб мне было прасцей сачыць. Вось, 50 пунктаў. Зусім не шмат. Ну вось, можете закидываць і прапаноўваць назвы для каланістаў. Можете самі называць каго і чым назваць. Так, 2 ложка. Не паспелі пабудаваць верхнюю частку. Яны верхнюю не паспеюць, бо я не адзначыў, што гэта трэба выкапаць, вядома. На што я разлічваў? Зараз уверх далей не будзем капаць, бо тут пясок. Як толькі я яго раскапаю, ён адразу пасыпецца ўніз. Далей тэхналогіі. Давайте ўжо адразу возьмем туалеты, гэты самыя прыбіральні, вось гэта ўсё. Наконт прыбіральні. Чаму ў мяне няма? Это медыцына лічыцца? Ага, гэта літаральна лічыцца медыцынай. Халера. А ў мяне там месца не засталося ў туалетах. Муцу. Добра, давайте муцу. Хто больш падобны на муцу? Вось ты. О, як кірыліца дрэнна чытаецца. Давайте я буду выкарыстоўваць гэтую самую лацінку, ну, на лацінку. На жаль, ну, ніяк не лацінку у мяне гэта самае. Таксама абмежавана. Альбо пачакайце-ка, цікава, у мяне клавіатура, яна з дадатковымі сімбалі? Яны там зусім абмежавана. Ну так. Нават, не, там будзе вельмі дрэнна бачна. Гэта з ім? Яны ядуць, нагадваю, ўсё ж такі глебу. Лёгка атрымаць сабе атручванне ежай. Трэба, каб пазбавіцца ад гэтай небяспекі, трэба зрабіць ім... Ну і так, яны ядуць не ў вельмі санітарных умовах. Вось, таму атручванне вельмі лёгка атрымаць любому. Вось зараз ён маецца якраз такі атручваннем. Так. Больш часу будзе выгубляць у туалеце. Мы падрыхтуем для іх спецыяльны пакой, у якім яны будуць есці і ў якім яны будуць мыць рукі перад тым, як паесці. Таму гэта мы яшчэ зробім. Можа, наадварот, вось тут зрабіць яго, каб насупраць было. Бо тут далёка бегчы тады, мне падаецца. А тут ежа яшчэ здабываецца якраз у цэнтральнай частцы. Час гнаць з глебы самагон для беззаражвання. Гэта... Не, нельга, наколькі памятаю, не, такога нельга.
Антисанітарія у нас просто адская. Але каб яны просто былі хутчэй, не вось, напрыклад, вось так, ён же запаволена бегае і стамляецца хутчэй, больш часу губляе ў туалеце, спыняецца пасярод працы. Трэба перарабляць гэта ўсё. Так, ты, давай-ка гэты будынак мы прыбярэм поўнасцю і скажам, каб яго пачысцілі. Потым мы яго прыбярэм увогуле. Чорны прынц. Так, добра. Хто больш падобны на чорнага прынца? Я думаю, Муцу гэта ўжо ёсць. Каталіна мне і так падабаецца імя. Дзе апошні? Дуплікант. Дзе там? Быў хуткая магчымасць пераключыцца паміж усімі. Я рэальна не бачу. А вось яна. Лейра, будзеш ты? Так. Black Prince. Добра. Ёсць ложкі. Я вось тут зраблю. Я дакладна тут зраблю месца у іх агульную залю. Туалеты потым таксама дзесьці паблізу каля яго зробім, бо яны ўсё роўна будуць хадзіць сюды кудысьці. Так, тут платформа. Тут 3 пропуска. І гэта заля будзе вялікая. Яна будзе вялікая, бо мы потым яе рознымі упрыгожваннямі заставім. Ты можаш там яшчэ і выкапаць будзе карысна ўсё гэтую тэрыторыю. Голден. Добра. Ёсць вось гэта. Вось тут. Я думаю, можна адразу адкапаць вось гэтую частку. І дадаць лесвіцу. Можа спатрэбіцца. Так. Голден. Давай, Нікола. Ты будзеш пярдзючы наш будзе голден. Што можна раздрукаваць? Ага, угнаенне. Угнаенне добра. Раздрукуем. Туалеты таксама, можа адразу ўжо падрыхтаваць і туалета тут пабудаваць пад імі. Давайте адразу туалеты, бо гэта будзе у нас нешта сёння складана. У нас будзе адначасова і туалеты, і далей душавыя, то бок мы яшчэ скарыстаемся гэтай прасторай, пакуль гэтую частку толькі выкарыстаем. Так. Будзем адразу рыхтаваць месца, дзе яны могуць і туалет схадзіць, і памыцца. Ёсць. Ну, дзверы. Цудоўненька. І можам адразу фурнітура, месца, дзе паесці. Нам спатрэбіцца некалькі... Тут я пабудую, давайте адразу. Вось так, 1, 2, 3, 4. І адначасова медыцына. Каля ўвахода 2, мне падаецца. Ну, няхай 3 будзе запасам ужо адразу зробім шмат. Бо я памятаю, што з гэтым разлікам прыходзілася ўсё пераносіць, калі я неўдала зрабіў. Тут таксама ўнізе зробім падобнае. Медыцына. Вось так. 1, 2, 3. І тут у нас будуць туалеты. Дзе яны там? Іх зробім... Ну, няхай там будзе месца. 1, 2, 3, 4. Давайте ўжо і тут воткнем. Душавыя мы пакуль не паставім, бо літаральна у нас няма яшчэ ніякай... Прыйдзецца помпу ставіць, там шмат чаго з электрычнасцю яшчэ прыйдзецца падвесці. Там пакуль робім штуку без неабходнасці вадаправоду.
Займайтеся далей. Там пясочак нам не пашчасціла трошки, тут будзе пясок перашкаджаць будаваць нармальна. Але ж у нас ёсць плюс, у нас яшчэ дадаткова водараслі. Водараслей у нас зараз нават менш. У нас засталось 850 кілаграмаў, нягледзячы на тое, што мы частку іх выкапалі ўжо. Яны пакрыху скончваюцца. Магчыма, гэты момант, калі мне спатрэбіцца будаваць ужо вось гэты электралайзер, значна наступіць раней. Так, што мне яшчэ з гэтага патрэбна? Я не бачу нешта, каб мне трапіла ў вочы. Давайте адразу, бо у нас будзе раптоўны момант можа наступіць, калі нам раптоўна спатрэбіцца генератар вугля, вугальны генератар. Так, вадой, калі ласка, тут вы, калі заходзіце на месца, карыстайцеся толькі пры ўваходзе, каб мы не гублялі вады занадта шмат. Бок кожны раз, калі гэта як яны рукамойнікі гэтыя будуць працаваць. Кожны раз, калі дуплікант праходзіць гэты рукамойнік, ён будзе спрабаваць ім скарыстацца, калі ў ім ёсць дастаткова вады. Вось. Але мы не жадаем, каб яны карысталіся імі ў два бакі, бо ў залю яны павінны перад тым, як паесці, яны павінны памыць рукі. Яны прыйдуць сюды ўжо з ежай. Вось, бачыце, яны зараз, калі заходзіць там проста скарыстацца, ён ужо будзе браць. Так мы пазбавімся трошкі гэтых самых захворванняў. Трошки прасцей будзе, але лепей будзе потым падвесці ўвогуле ваду ва ўсю гэтую сістэму. Пакуль у нас вады, ну, запас вады нам неблагі у нас насамрэч атрымліваецца. Можна будзе гэтым займацца нават. Яго павінна хапіць даволі доўга. Так ось проста худзенька гледзячы. Так. Новыя упрыгожванні нейкія. Гэтую сістэму з упрыгожваннямі дадалі, ну, ўжо даволі даўно, дзесьці можа год таму, можа больш. Але я не настолькі карыстаўся гэтым. Што ты такое? З'яўляюцца новыя рэакцыі нават у персанажаў, і трэйты адчыняюцца. Цікава. Да ё-моё, колькі вас там? Добра. Я так разумею, гэта ўсё, што я магу рабіць, а яно недаступна мне проста так. Могу я его просто взять и неяк знешні выгляд змяніць? Ага, ёсць упрыгожванні, але не ўсё. Некаторыя з іх, я так разумею, прыйдзецца... Так, яны зачынены. Во. Яго трэба зрабіць. Ага. Ну ладно, добра. Я не вельмі разбіраюся ў гэтай новай сістэме. Недакладна упэўнена, што там яна робіць. Ось, яны нават ложкі зараз свае дезінфіцыруюць, бо паўсюль трэба безарарыць літаральна ўсё, туалеты у нас такія сабе. Можна, калі ласка, пачысціць гэты туалет? Ён усё яшчэ запоўнены. Што з паветрам? Ну, такое сабе, я вам скажу. З паветрам у нас. Усё горш і горш становіцца. Праблема яшчэ ў тым, што я пашыраю тэрыторыю, у якой павінна яно быць. І яно проста распаўсюджваецца, распаўзаецца, ціск зніжаецца, і вуглекіслы газ увогуле пачынае падымацца пакраху. А так-то ўвогуле праблема ў асноўным таго, што нізкі ціск. Бо мест становіцца ўсё больш. Так, тут наадварот, толькі на выхад. Рукі мыем. Бо гэта будуць у нас туалеты. Цудоўненька. Няхай далей робяць. Там дзесьці вада разліта. А чаму? Што яна тут робіць? Адкуль яна там узялася?
Давайте нехай тут води приберуть. Чаму грибочак каля прыбіральні бегае? А гэта не грибочак. Гэта у нас маленечкі, не ведаю, як іх назваць. Мясцовыя пажыральнікі глебы. Пачварка месцая. Пачваркін маленькі. О, вось, жучкі яшчэ ёсць. Што у нас? У нас ёсць нешта з жывёлак? Яшчэ паблізу. Таксама жучкі. Ну я так-то... Ну, я вось яшчэ бачу паку, якія плаваюць тут. Больш нічога не бачу. Ну так, няма больш. Ну, гэта тое, што паблізу. Нам увогуле трэба ўжо даследаваць пачаць хутка тэрыторыі. Таму што мяне цікавіць, нам трэба будзе падрыхтаваць нейкае месца, дзе ручныя мікробы, так, нашы улюбёныя сябры. Яшчэ паразіты з Long Dark згадваюцца. Нам таксама вельмі дапамагалі. Так, давайте забаронім уже карыстацца гэтымі будынкамі. Няхай яны іх толькі прыбяруць. Магу я ім сказаць увогуле просто... Так, давайте просто знішчайце іх. Мне так падаецца, яны павінны прыбраць іх перад тым, як знішчыць. Вось, таму што зараз яны ўжо могуць пачаць карыстацца нармальнымі туалетамі. Разабраліся. Даследаванне. У нас ідзе новая вось на вугаль. Адразу плануем наступнае. Так, канвееры. Канвееры вельмі карысная штука, але яна будзе карысная трошки пазней у гульне, калі мы зможам складаную канвеерную сістэму зрабіць. І электрычнасць у нас будзе пакуль большай праблемай, чым гэтыя канвееры. Давайте вентыляцыю адразу зробім. Вось, тут ёсць аэрлокі. Карысна. Ручныя аэрлокі, якія дазволяць нам не выпускаць паветра. Чаму яна яго прыбірае і нічога тут проста не з'яўляецца? Мне падавалася, трэба, ну, прыбраць іх перад тым, як зносіць, правильно? Туалет усё ж таки. Ну можа вываливаецца ўсё ж таки, он там прыбірае, закидывае. Так, давайте яшчэ один кампост поставим, мне падаецца, он хутенька зараз скончыцца ўжо. Пару кампостаў яшчэ. Раз, два. Пакуль мы не можам сабе нейкія супер перарабленні. А мне падаецца, нават лепей за кампосты нават не ўпэўнены, ці ёсць нешта. Мы і так, мне падаецца, самым найлепшым карыстаемся. Там дыхаць няма чым. Так, тут унізе ўвогуле ўжо дрэнна. Трэба, каб яны з вадою хутчэй забраліся тут унізе, тады я пастаўлю... У прынцыпе, я магу паставіць адразу, яна проста не будзе працаваць з-за таго, што ўнізе. Ну, пад вадою. Дзе яна? Кісларод, апрацоўка, вось яна. Поставим под водою. І не патрэбна электрычнасць, гэта просто тэрарыум з водораслямі. Увогуле, адразу, калі гаворка ўжо пра водораслі, то можна адразу і тут прыбраць іх, забраць. Ты не будешь дабудоўваць? Табе дыхаць няма чым. Блин. Яны літаральна не могуць нармальна нават унізе працы скончваць, таму што ўжо дыхаць паветра скончылася там. Наконт гэтага, давайте адразу, можа быць, гэта зарана яшчэ пакуль. Пашацца буду. Але давайте вось так выкапаю тут. Яны гэтым могуць заняцца зараз. І я выкапаю ім яшчэ дадаткова вось так, каб гэтая вада ушла трошки ўніз. Можа нават яшчэ один слой дадаткова. Вось так. І вось так. Павінны мець магчымасць спусціцца. Чаму я гэта ўсё раблю? Я зараз жадаю гэтую воду апусціць на некалькі ўзроўняў уніз і прабурыць тут яшчэ ўніз, каб у нас было два спуска. Такім чынам у нас будзе больш месца для паветра хадзіць уверх-уніз. Хто не памог? Пасля туалету?
у іх якая справа, у іх ёсць пасля таго, як яны вось зараз можна рэальна будзе паназіраць. Калі яны будуць праходзіць, то калі яны недаўна мылі, літаральна вось перад гэтым, то яны карыстацца ім не будуць. Яны могуць выйсці і пару разоў зайсці. Але агульна, як можна пабачыць, яны скарысталіся ўсе. Вось. Працуе. Яшчэ одно раздрукаванне. Яшчэ... Угу. Гэта ўжо яшчэ салёная вада. Блин, я не памятаю. Ці ёсць у мяне PS5? Так, ёсць. Праблема, не магу пастрыміць. Я вельмі жадаў бы вам пастрыміць некаторыя гульні з PS5, але ёсць праблема. Трэба клупацца з картамі захопа, я не ведаю. Ну, трэба набыць, трэба разабрацца, трэба ўсталяваць. Апошнія 3 месяцы у мяне не было часу аніякага. Толькі зараз, і, ну, я зараз ўжо вось падскончылася, і у мяне з'яўляецца вольны час. Я, напрыклад, перапісаў бота хаця бы для галасавання на сённяшнюю пятніцу. Вось, зараз ён будзе трошки палепей працаваць. Галасаванне будзе менш, для мяне больш зручна, для вас глобальна нічога не зменіцца. Вось. Не будзе моманту толькі таго, калі будзе патрэбна пачакаць, пакуль я пераключу лідера. Ну, той, хто выйграў. Вось, узгадываючы пра гэта, на пентамент адпраўляецца 2500. Таму пераможца адразу будзе вызначацца, і мне не патрэбна будзе пераключаць яго. То бок галасаванне не будзе скончыцца ні на момант. Яно проста адразу будзе працягвацца. Да, гэта было больш незручна. Ёсць на PS5, напрыклад, я бы жадаў прайсці з вами гэтага самага. Насамрэч, шмат чаго, але такое з плюс-мінус апошняга я бы... Зор набутак? Стар... Блин, перакладзі мне, калі ласка, я нешта не магу паняць, не магу зразумець, на што мне бутак перакласці. Астработа. Угу. Ды я бы хацеў, і Астработа я бы хацеў. Я бы Вуконга хацеў, калі шчыра. Просто да яго таксама, ну, мне падаецца, ён на столькі гадзін там будзе, што мы яго будзем праходзіць зноў як... Я не удзіўлюся, калі... Я не ведаю, насамрэч, колькі ён. Але я думаю, што гадзін на 40-60 будзе. Вось, напрыклад. Ёсць яшчэ гэты другі Чалавек-паук. Я першага прайшоў, мне вельмі спадабалася. Таксама хацелася прайсці на, ну, другую частку. Усё яшчэ не дабраўся. Вось. Так, можа я нешта не даслухала, але трэці раз пытаю. Бо цікава, што за тайлы ў зялёныя квадраты злева ўнізе? Тайлы ў зялёныя квадраты. Ну, тут зялёныя квадраты ёсць. Тут хапае зялёных квадратаў. Але калі гаворыць пра гэта уран. Вось тут у нас сабраўся кавалачак уран. Зараз давайте на матэрыялы пераключу. Вось тут сабраўся уран. Тут у нас ёсць водораслі. А вось тут у нас ёсць слізь. Вось, якую можна наколькі памятаю, калі апрацаваць, можна атрымаць водораслі. Яна даволі, ну, яе знаходзіцца шмат мікробаў. Да халеры мікробаў. Я нават не жадаю пракопваць гэтага. Вось гэтыя тады тайлы яшчэ, вось пра гэтую пра плітачку. Яны, гэта старыя будынкі нейкія. То бок мы яшчэ тут не прабраліся, мы там не можам паглядзець. Гэта старыя будынкі закінутыя. О, тут яшчэ адзін гейзер. Вы паглядзіце, мне пашанцавала. Я неяк не заўважыў. Гейзерамі мы яшчэ трошкі пазней. Ага, ну гэта гейзер CO2. Дзякуй вялікі. Вельмі карысная рэч. Ні да чым не дапаможа мне. Руді пісаў, што каля 50 гадзін на Вуконга сышло. Ну вось, калі глядзець, Вуконг 50 гадзін, 2,5 гадзіны стрым, ну, у сярэднім, так, ну, плюс-мінус. Апошнім часам даўжэй, але ўсё роўна, па тыпу, я арыентуюся, ну, 2,5 гадзіны ёсць. Так? Атрымліваецца. І калі гэта ўзяць, то гэта будзе, ну, 20 тых самых, 20 стрымоў. А 20 стрымоў гэта, разумееце, гэта па тыпу 3 месяца. Так, ужо працуе. Можна паназіраць. У нас павінна пакрыху. Нагадваю, я зрабіў сабе спецыяльнае месца, куды я скидываю, у некаторым сэнсе скидываю, увесь CO2, ён пакрыху будзе збірацца ўнізе, просто з-за таго, што ён цяжкі.
Вось. І я яго буду вось тут перапрацоўваць, он будзе перарабляцца зноў кісларод, але гэта выкарыстоўвае яшчэ дадатковыя водраслі, на якіх мне не хопіць у пэўны момант. Так. Ад СО2 мы пазбаўляемся. Хоць як-неяк. У нас шмат будынкаў зараз адчынілася, але я пакрыху... Я іх толькі адчыніў, я імі не збіраюся карыстацца. Фермерством мы займацца таксама. Не, фермерством мае сэнс заняцца. Хоць у мінімальным плане. Я вось думаю, ці варта зараз сачыць за гэтым. Ежы мы даволі доўга ўсё роўно будзем карыстацца толькі... наконт ежы. Давайте зараз тэхналогіі давучым. Нам жа смажыць глебу патрэбна. Я ж забыўся. Зараз ён давучыцца ўжо. Тут унізе і паветра з'явілася, і працаваць зручней стала. Ёсць, тэхналогія вывучана. Зараз мы прыбіраем яе адсюль, пабудуем у іншым месцы. Разабраць. І мы замест гэтага пабудуем патэльню сабе. Патэльню, божа, грыль. Якая патэльня? Ёсць? Мне падаецца, у нас не хапае яшчэ гэтых акумулятараў. Трэба... вось, у мяне ёсць палепшаныя акумулятары. Пум-пум-пум. Месца для іх не той, каб шмат. Давайте вось ніжнім пакой пакуль для гэтага скарыстаем. Часова. Працягнем сюды. Будзе 2 акумулятары тут. Яны больш будуць трымаць, і менш з іх страчваем. Наколькі памятаю. Ёсць акумулятары. Гэта можна пакуль прыбраць таксама. Ён нам ўжо не патрэбны будзе у параўнанні з вялікімі. Што у нас па электрычнасці атрымліваецца? Гэта толькі накапліваюцца акумулятары. Цудоўненька. Іх заражаць даўжэй, але і працаваць яны даўжэй будуць. Тым больш, што зараз мы выкарыстоўваем яшчэ больш. Давайте, паехалі. Мы выкарыстоўваем ўсё, што можна, мы усю глебу паспрабуем ужо пасмажыць. Цудоўненька. У нас няма спецыяліста па грылю. А навошта мы жывем? Навошта нам? Усё? Няма спецыяліста па грылю. Не будзе грыляванай глебы. Так, узгадаць, як гэтай гульне ставіць новыя магчымасці персанажам. Хто у нас з вас, калі ласка... Каталіна, гэта ты у нас? Так, па грылю вось. Скіл на грыль, бо яна не ўмела дагэтуль. Калі ласачка, займайся, і яшчэ другого ўзроўня грыль нават. Цудоўненька. І, калі ласка, давайте ёй падыходзячую шапку напрынем. Будуць цудоўная шапка. Чорны прынц у нас займаецца ў асноўным даследаваннем. Давайте ёй яшчэ даследаванне і адчынім. І таксама падыходзячую шапку возьмем. Голден, гэта наш пердзючы. Ён у нас займаецца капаннем. Няхай і капае, і ў яго будзе падыходзячая... Вось. Шапка таксама. Муцу у нас у асноўным займаецца прыбіраннем. Гэта яго асноўная мэта, дзеля чаго мы яго бралі дадатковага. Таму мы дадзім яму шапачку, якая падыдзе яму пад яго досвед. Зараз яны паапранаюць усе гэтыя шапкі. Оп. Цудоўненька. Ёсць. І Каталіна апошняя. Можна зараз адразу бачыць, у каго якая роль. Замест значкоў. Так, вельмі бачна тады, хто чым будзе займацца. Так, тут нельга прыбраць, занадта шмат вады. Што ў нас? Пакрыху выпраўляецца, але павольненька. Зараз перасмажам літаральна ўсю ежу, якая у нас там толькі ёсць. Там можна трымаць... А што, няма? Мы не пасмажылі нічога яшчэ? Яна ж павінна быць тут. Пасмажаная, не? Альбо яна не паспела... Выглядае так, што не паспела пасмажыць нічога яшчэ.
Каталина. Збиралася, але не поспела. Так, пум-пум-пум. Ну так, мы уже плюс-минус. У нас есть ежа базово, у нас есть базовый кислород, у нас есть да, нават прибиральни и где поесть. Так что, ну, ситуация поляпшается. Не идеальная, але поляпшается. Не, на жаль, варыянта так вопратку атрымліваць не існуе. Прыйдзецца ісці ў краму. Альбо вариант, другі альтернативный вариант. Жить у астероиды. И есть и хлебу смаженную. Только так. Цудоўненько. Гэта воду по крыху прибираюць. Там яшчэ да халеры, насамрэч, калі паглядзець, 240 кілаграмаў вось на гэтым тайле. Яшчэ прибирать и прибирать. Замерз. Не здзіўлены, тут холодная вода даволі. Что у нас по температуры ўвогуле? Уран, температура -3. Добра. Тут яшчэ холодненькие месцы ёсць, 10 по 16-17 градусаў. На базе у нас 23 градусы, каля на кухне у нас 27 градусаў, даволі горача. Так, і далей тут ёсць нейкая праслойка, даволі тёпленькая. О, яшчэ один гейзер. Вы паглядзіце. Давайте-ка паглядзім, што за ён. Раритет, алерт. Что то у нас? Зноў салёны гейзер. І што мне з гэтым рабіць? Салёныя гейзеры адні. Трэба раскапаць хоць адзін. Дабяремся зараз уніз. Спецыяльна для... А, ну зараз. Вады бы помпаваць усё. Так, Каталіна працягвае смажыць нам брыкетики. Паглядзіце, якія прыгожыя. Залацістыя, з корачкай. Брикетики смаженной глебы. Так. Няхай яе будуць трымаць таксама. У нас пакуль няма халадзільніка, а не блага было б, каб быў халадзільнік, насамрэч. Што я тут сяжу такі? Ежа. А то ж, блин, сапсуецца наша глеба уся. Нарабілі. Так, пачакайце-ка, у мяне ж няма ніякага даследавання, так? Давайте станцыю даследавання перанесем уніз. Будзе тут стаяць. Лесвіца таксама ўніз пайшла до самага нізу. І я магу, ў прынцыпе, разбурыць тут сцяну. Ёсць. Электрычнасць ёсць. Станцыя гатова. Таксама, о, яшчэ одна рэч. Вось гэтую штуку давайте апрацоўваць, калі будзе магчымасць. Ёсць раслінка тут у нас. Апынулася, што у нас ёсць такая раслінка паблізу. З яе таксама ўвальваецца ежа. Літаральна з яе можна рабіць таксама сабе прыгатаваць сняданак. Карыстаемся ёй. Бульба? Не-не-не. Як бы так мягка сказаць. Тут ёсць раслінка, па якой лічынкі розныя паўзаюць. І вось гэтай лічынкі, калі разам іх спрэсаваць скрозь гэты апарат, то мы можам атрымаць сабе прыемны брыкетик слімакоў. Амлет. 8000 калорый. Давайте сюды амлет, мне калі ласка. І яго сюды запіхаем адразу. Увогуле, ўсё, што можна есці, сюды можна запіхаць. Чаму я гэта раней не зрабіў? Какашка лічынак, ну амаль там я не ведаю, яны чамусьці не шавеляцца, але калі гэтая раслінка расце, то яны актыўна па ёй поўзаюць. Ну так, гэта паляпшэнне, так, гэта дакладна лепей, чым у рэба. Гэта супер тэхналогія, лічынкі есці. Так, вось гэта ачышчэнне яшчэ няхай будзе тэхналогія. Станцыя даследавання не хапае, пачакайце-ка, а якой? Мне ж ёсць, там іншага тыпа, так? Іншага тыпу тэхналогія, а для гэта нам трэба тады вось гэтую ветку, галінку гэтую зрабіць. Яе зробім, і там будзе яшчэ адна дадатковая станцыя, тады можа, блин, і эту станцыю прыйдзецца пераносіць, халера. Ну ладно. Што у нас па электрычнасці? Ну такое сабе. У нас ёсць нейкі сродак яшчэ для электрычнасці? Не, акрамя вось гэтых мануальных генератараў нічога няма. Можа іх нават проста некалькі зрабіць часова. Вітаем, ты Ігорый. Бялковая ежа, самая смачная з раніцы паесць слімака.
Это дубликаты клона Bear Grylls, отбитые такие зусім. Наконт The Alters. Я не памятаю, калі ў рэлізу The Alters. Можа, ўжо яны рэлізнуліся, не? Так. У Расіі ўжо дэгустуюць мурашек розных, дарэчы. Вось, дарэчы, я думаю, што неблагая ідэя насамрэч увогуле наконт таго, што чалавецтву есці. У нас ёсць праблемы з ежай, ну, па тыпу глобальна, ну, для роста чалавецтва. Вось, і забрудненне, ўсё гэта, таму магчыма варыянты з рознымі такімі вось жукамі пераробленымі ў нейкім выглядзе. Вядома, што я не буду есці, мурашак просто так. Вось, я таксама не згодны. Але мне пытаецца пераапрацаваць і можна, ў прынцыпе. Бялок ёсць бялок. Так. Пурум-пум-пум. Мы выходим на плато наше. І у нас пачнуцца праблема літаральна ў той момант. У нас 7,5 тонн водораслей, гэтага на некаторы час нам хопіць. Пашырацца як калонія і колькасць дуплікантаў зараз небяспечна змяняць. То бок, калі мы возьмем сабе яшчэ пару дуплікантаў, хутчэй за ўсё мы сустрэнемся з праблемай, што у нас проста не будзе тупа скончыцца паветра. Так. Я бы пачаў, можа, рабіць сістэму, у якой мы маглі бы развадзіць паку. Але для гэтага патрэбна аўтаматызацыя. Там прыйдзецца... Можна зрабіць сабе акварыум спецыяльна для развядзення паку, і каб яны паміралі там жа. Ну, то бок мы новую паку заявіўся, яго адразу адправілі ў паміральную яму спецыяльную. І такім чынам мы будзем пакрыху сабе мяса паку здабываць. Вось. Але іх трэба карміць. Для гэтага ферма спатрэбіцца. Таксама дадатковае яшчэ напружванне. На пендамент выраўляецца яшчэ 900. Дзякую вялікі. Да, просто 2024 стаіць. Ну так, шкада. Пакуль невядома. Мне падаецца, яны нейкае выкацілі... Там было ў іх нейкая навіна, можа яны для The Alters нейкае паляпшэнне для дэма зрабілі, альбо нешта такое. Я вось зараз не ўпэўнены. Я нейкую навіну іх прачытаў так, па дыяганале вельмі хуценька. Штосьці яны там аднавілі, і пра штосьці там распавялі, і вось, можа, нешта новае. Садзіст. Не-не-не, вы што, я ж люблю паку. Некаторыя з іх будуць жыць. Альянс як прадстаўнік рыбсаў не ўхваліць. Я скажу, што гэта змеі. Ён нічога не заўважыць. Вы галоўнае гаварыце, што гэта змеі і ўсё ў парадку з намі. Так, навука. Навука. У нас атрымліваецца зараз новую станцыю можам паставіць, але ж паставіць яе няма куды. І на яе нейкі ресурс яшчэ дзіўны патрэбны. Давайте пакуль ачыняць тое, што доступна на адным тыпе даследавання. Ёсць розныя поінты даследавання, то бок можна пабачыць. На адным даследаванні, напрыклад, на медычным рыштунку. Ёсць толькі адна паласа. На суседнім жа дыягноз патагенаў знаходзіцца ўжо дзве рыскі. Вось мне вось гэтая другая вось зараз адчынена. Ёсць яшчэ трэці і чацвёрты. Можна пабачыць на некаторых вось тут тэхналогіях па 4 знаходзяцца. Вось пакуль мне доступны толькі 2. І для гэтага патрэбна асабістая станцыя, якой у мяне няма. Цудоўна, працягваюць працаваць. Пераліваць і пераліваць яму яшчэ. Чаму ты запаволеная? Ты запаволеная? Яшчэ я забыўся. У нас 4, пачакайце-ка. То бок ім ёсць дзе паляжаць. Спаць яны павінны ў парадку. І глядзіце, у нас сітуацыя. Зараз зверху стала ўсё больш паветра і рэальна так вось жорстка па колеру бачна. І ўнізе у нас ужо ўсё менш і менш CO2. У нас ёсць невялічкая праслойка прыроднага газу, якую нам напердзеў наш... мы ж яго ўжо пераназвалі. Golden.
Але, на жаль, я не магу яго нікуды выкарыстоўваць. Тэхналогія на выкарыстоўванне прыроднага газу па-мойму, я не памятаю, у чым прыродны газ выкарыстоўваецца, я памятаю, што карысная рэч, якую даволі складана здабываць у вялікай колькасці. А тут у нас ёсць бясконцы рэсурс гэтага. На жаль, не ў невялічкай колькасці. Так, я бачу тут вугаль. Калі ласка, вугаль, ўсё гэта можна сабраць. І можна падрыхтаваць сабе месца. Нам спатрэбіцца яшчэ сховішча. Вялікае. Рэальна вялікае. Будзем туды складваць усе рэсурсы. Пакуль яго можна невялічкім зрабіць, толькі на пачатковым узроўні. Мы возьмем... Я жадаю нейкі, гэта самае, халадзільнік вось тут паставіць. Трэба для яго месца пакінуць. Фурнітура, не то... О! Кулер з вадою паставіць. Цудоўна. Ім спадабаецца, я ўпэўнены. Так, а я не для гэтага. Вось. Паставім 3 для рознага тыпа рэчаў. Яны паміраюць ад старасці? Не. Ніколі. Яны паміраюць толькі ад усяго чаго заўгодна, але не ад старасці. Так. То бок тэарэтычна можна працягнуць са сваім дублікантам да самага канца гульні. Ну як да канца гульні. Тут гульня такая па памерам, што прыйдзецца яшчэ паколупацца, каб даследаваць усё на тваёй згенераванай мапе. Зноў жа, мы зараз бачым толькі невялічкі кавалак. Так-то, мы бачым толькі суседнія там 1, 2, 3, 4, можа 5 біомаў. Але ж самае галоўнае не гэта. Галоўнае, што можна будзе даследаваць яшчэ далёка. Я нават не магу памерам паказаць, наколькі далёка у мяне там скроліцца далей. Вось, нават калі мы даследуем усё гэта, то ў нас усё роўна ёсць яшчэ дадатковыя астэроіды. Яны, на жаль, толькі па 1-2 біоме, але ўсё ж такі там будзе яшчэ астэроідаў 5-6. Вось, і гэта я не гуляю ў рэжыму, якім іх да халеры, па тыпу падарожжа скрозь космос вялікая. То бок у меня такая даволі абмежавана, больш класічны рэжым я гуляю зараз. Крыважэрныя падземныя жыхары там ёсць проста трошкі небяспечныя. Больш за ўсё вам будуць дасаджаць на паверхні астэроіда жывуць звычайна пачваркі, якія жруць метал і большасць металаў, якія вам усе патрэбныя будуць. Будзе непрыемна, калі вашы запасы металу сажруць. Паміраць ад памылак гульца. Так. Гэта галоўная, адзіная прычына, за якой можна тут памерці. Так, розная мінералы. У гэтым будзе насенне арганічнае і землю, якую можна апрацоўваць. Агракультура няхай вось у гэту пойдзе. Хутчэй за ўсё, я не збалансавана іх размежаваў, але хоць трошкі парадак навесці на базе. Вось бачыце, што адбываецца, адразу складваць усё гэта патрэбна. Бо па ўсёй базе раскідана. О, ёсць чым заняцца, адразу. Справы з'явіліся. Ну так. Займе некаторы час. Што у нас па дэкору, па знешняму выгляду? Ну, прыгожанька толькі там, дзе лётае прыгажунчык, светлячок. Наконт святла. Пакуль у нас ёсць, пакуль мы тут, мне падаецца, фурнітура, вось. Няма ў мяне ніякага святла. Таму што я не даследаваў гэтага нічога. То ёсць яно ў мяне дэкор. Ідзем да дэкору. І давайте 2 тэхналогіі з дэкора няхай даследуем. Там на аўтаматызацыю можна выйсці яшчэ далей. Бо пры святле некаторыя працы ідуць лепей. Прасцей працаваць. Давайте падвысім трошкі ім эфектыўнасць, паставім тут лямпачку ім. І можа тут унізе. Яны шмат не жруць па электрычнасці, таму не праблема. Што у нас увогуле і па электрычнасці яшчэ? У нас выкарыстоўваецца 120, 60, 240. Тэхналогія мінус 60 гэта не шмат. Ну і гэтыя атрымаюць, нармальна так. 40 кіладжоуляў. Гэта нам будзе хапаць надоўга. Гэта вельмі забіваецца чым? Глеба, я не здзіўлены. Чым бы яшчэ яна магла забівацца?
Угу. Так, план наступны. Давай ўжо тут з вадой разбярыцеся. Это просто адразу прыбіраем так. Гэтага яшчэ 840 кілаграм. Шмат. Занадта шмат. Потым мы наверх пераключым іх. Блин. Альбо... Я хацеў капаць яшчэ далей уніз. Трэба падрыхтаваць нейкія выхады з базы. База будзе пашырацца, нам трэба пачаць даследаванне рабіць тэрыторыі навокал. Вугаль абавязкова збіраем, бо у нас будзе вугальныя генератары. Я прапаную, можна накіравацца просто ў нейкім напрамку аднім і раскапаць як мага больш. Давайте пойдзем вось у гэтым. Я тут падрыхтую зараз выхад спецыяльна. А чаму вы тут далей не займаецеся? Не раскапываеце? Я падрыхтую вось тут над вось у гэтай тэрыторыі. Мы зараз выкапаем усю водораслі, усе водораслі тут паблізу. Просто пакажу ім, што можна іх выкапваць. І вось гэты кавалак можна ўвесь таксама. І вось тут я зраблю выхад. Так. Пайшлі даследаваць далей. Бо засядзеліся тут. Пясок ёсць. Ну, далей пойдзем. Так. І на выхадзе мы зробім невялічкі гэты аўдыо. Боже, што я нясу? Эйрлок. Карацей, не будзе паветраны... Як гэта называецца? Ну, карацей, эйрлок на ангельскай, але ж зробім невялічкую прастору, дзе я просто больш-менш... Да што ж такое? Просто менш паветра будзе сыходзіць. Будзем карыстацца гэтым і даследаваць у нейкі адзін бок пакуль. Я жадаю знайсці месца з біомай ледзяной. Шлюз, вось, дзякуй вялікі. Мы зробім невялічкі шлюз. Ён не самы ідэальны, ёсць больш прадвінуты. І ён насамрэч працуе яшчэ прасцей. Ён выкарыстоўвае механікі гульні, трошкі якія можна ламаць, скажем так. Вось, але мы гэтым пакуль карыстацца не будзем, бо там яшчэ замарочвацца трошкі больш месца займае. Зраблю ў нейкі наступны раз. Пакуль прымітыўны. Гэта ён спатрэбіцца, калі ім шмат будзе патрэбна праходзіць скрозь гэтую тэрыторыю. Плюс простой шлюз, калі яго падвоіць, можна яшчэ забяспечыць, каб тэмпература не трапляла да нас. Але праблем з тэмпературай тут не бачна. Ось яны зараз раскапваюць тут. Там ніхто ўніз не зваліўся, не? Дзякуй вялікі. Ніхто не зваліўся. Я запоўніў. Ну так, яна ўжо амаль запоўненая, але не... Але раз'ем. Толькі не гавары мне, што яны бывае такое адбываецца, як і ў шмат якіх гульнях. Бяруць і самі сабе закрываюць дзе-небудзь. І потым не могуць выбрацца і паміраюць. Цудоўны результат можа атрымаць. Это вы адкуль выкапалі такое? Закапайце назад. Мне падаецца, гэты пясок зверху зваліўся. Зручніка вам тут, так? Невялічкая трэніроўка перад тым, як пайсці паесці, так? Туторыялы, халера з ім. Там навучанне ўсё ёсць. Наконт вады, там неблагая прапанова зрабіць усё ж такі... У нас тут вады да халеры, насамрэч. Ці будзе нармальна... Колькі гэтыя вытрымліваюць? 1000 Вт, так? Мы дзесьці паблізу, насамрэч, да максімума. Мы можам сабе зрабіць усё ж такі нармальныя туалеты крутыя. І душ яшчэ пабудаваць. Я думаю, мы так і зробім. Я зраблю нам душавыя, у першую чаргу. Але нам яшчэ спатрэбіцца для гэтага тады месца, дзе мы можам зліваць брудную ваду. Брудную ваду зліваць... Няблага было б вось сюды куды-небудзь, дзе яна ўжо ёсць. Але для гэтага прыйдзецца далёка пракапаць.
куды-небудзь. Ну мне вось гэты варыянт падабаецца, я думаю, альбо вы сюды просто зліць. Так, яно трубу калі пракінуць вось сюды па праходзе, альбо вось тут праз... Ну все равно прыйдзецца капаць у біём, які нам забрудзіць усё паветра, якое у нас толькі ёсць. Наконт забруджанага паветра я зараз не падумаў, але мне можа спатрэбіцца... я не бачу ніякага забруджанага паветра, што дзіўна. Ёсць, не, трошачкі ёсць забруджанага паветра, добра. Давайте тады выкапаем вось гэта. Вось сюды я ўніз буду зліваць. Толькі выкапаць прыйдзецца да халеры. Давайте глядзець, што там унізе. Я адразу пастаўлю фільтратар паветра і шлюз тут. Шлюз, калі ласка, вось сюды. І фільтр паветра дзесьці быў. Пачакайце-ка, я за тэхналогіяй зачынены там. Мне падаецца, што так, паветра. Што з гэтага паветра? Это электрычнасць. Газы. Не бачу. Я шукаю ачышчэнне паветра. Было ж базава, не? Дзе яно? Там павінна быць такая невялічкая жоўтенькая херня, якая будзе ачышчаць забруджанае паветра. Бо калі мы дзесьці напярдзелі, то можна гэта прыбраць. Вось. Ачышчэнне. Толькі гэта патрабуе іншага тыпу тэхналогій. Мне змесціцца гэтая станцыя на тэхналогію. Суперкамп'ютар, ён больш месца патрабуе. Так, станцыя. Давайте вось сюды. І раскапаем вось гэта. Электрычнасць правядзем яшчэ ніжэй. Ну і раз такая справа, дзве лямпачкі. Вось одну сюды, другую сюды. Чудовненько. О, не-не-не, там... Не-не-не, не выкапывайте, калі ласка. Так, мы тут раскапалі, цудоўненька, тут пакой ёсць, які можна агледзець нават. Старонку нейкую знайшлі. І мне падаецца, я ўжо збіраў іх, там у мяне нейкая інфармацыя. Карацей, тут невялічкі сюжэт расказваецца. Сюжэта тут на 3 старонкі па тыпу на 3 абзацы, насамрэч. Яго тут амаль няма, ён у асноўным расказвае, для вас спецыяльна зраблю спойлеры, бо гэта не такое па тыпу... Гэта было сакрэт у пачатку гульні, калі яна толькі пачала выпускацца, а зараз, ну, гэта ўжо нават, мне падаецца, паўсюль пішуць. Мы знаходзімся, дупліканты гэтыя, яны апынуліся тут, з-за таго, што і як гэта ўвогуле сістэма тут аказалася, друкавання. Насамрэч, гэта кавалкі планеты, на якой яны жылі. Гэта ўсе астэроіды, астэроіднае поле, гэта проста кавалкі гэтай планеты, вось яны жылі, нешта адбылося, нейкі катаклізм, і ад планеты засталіся толькі астэроіды і сістэма дуплікантаў, якая засталася ў адным з астэроідаў, з кавалкаў пасля катаклізму. Яны вось зараз гэта выжываюць і спрабуюць разабрацца, што ўвогуле адбываецца. У выніку, як бы гульня ўвогуле не пра сюжэт, але вось такі вось пачатак ёсць. Можа зараз ужо лор яны змянілі ўсіх падзей, можа трошкі па-іншаму. Ад чаго яны дупліцыруюцца? Супермагія. Не ведаю, просто магія. Ну, то бок у гэтай машыны ёсць, яна можа друкаваць, не патрабуючы ніякай электрычнасці, вось гэта канкрэтная супертэхналогія іх цывілізацыі. Вось, ёсць проста толькі схемы таго, што можна раздрукаваць. Так, даследаванне там робіцца, якое мне патрэбна. Яно напалову на аўто ўжо зроблена.
У гэтую машыну ўжо вада патрэбна. Добра. Мы будзем зліваць сюды ўсю брудную воду. Я нават прывяду ўсё ў парадак такі, каб здаравенная просто здаравенная цыстэрна ў нас атрымалася з брудной вадою у выніку. Так, і вось гэту частку можна выкапаць таксама полностью. У прынцыпе, можна і да глыбі... А, там есть чыстая вода нават, невялічкая колькасць. Ну, добра. Давайте, можа... Не, я пакуль не буду тут планаваць нешта супер, бо капаць... Я не жадаю капаць, вось дакладна, бачыце, гэты матэрыял, абісаліт. Мы яго можам капаць, але гэта вельмі удалая праслойка, якая можа абараніць нас ад тэмпературы іншых біёмаў. Альбо любых небяспек іншых біёмаў. Наконт небяспек. Лёд, ледяная біёма, якую я шукаў, яна якраз тут і знаходзіцца ўнізе. На пентым адпраўляецца яшчэ 9500. Гэта значыць, што яна ўжо дзесьці павінна быць мець 7500, наколькі памятаю. Не, нават больш, 12500 ужо. Не халера. Хутенька як. Як хутенька расце пентамент, а? Так. Цудоўненька, яны пайшлі спаць там, адпачываць сабе. Я тут пабудаваў, ды не пабудаваў. Трэба разбурыць вось гэта. Зрабіць праход. Тут у нас будзе душевых 3 штукі. О, яшчэ одна схема. О, піпсквік. Блин, я не памятаю, што яны ядуць. Я жадаю сабе яго завесці. Давайте завядзем, паглядзім, што яны ядуць. Прагжуны гэтыя. Паглядзіце на яго. Вы паглядзіце на яго. Пухнасты. І глядзіце, як ён ходзіць. Так, што ж ты еш? Я не памятаю. Піксквік. По асноўным ясі дрэвы. Блин, у мяне ж няма гэтых дрэваў. У бруднай вадзе можна будзе рыбсаў вырошчваць? Нават патрэбна, наколькі памятаю. Не абавязкова. Вось, яны могуць лазаць па тых самых, па паверхнях. Яны у асноўным ядуць дрэва. На жаль, ён не пражыве доўга, яны, вось якраз такі жывёлкі жывуць, яны хутчэй з голаду не памруць, але са сталасці памруць. І ў яго хутчэй за ўсё дзяцей будзе, не шмат. Вось, то бок ён можа як памерці, так і проста будзе у нас адзін вадзіцца, бо ім будзе не хапаць ежы. На жаль, у мяне няма для іх некай магчымасці нават... Мне патрэбна дрэва адно спецыяльнае высадзіць. Яны тады будуць глебу. Яны ядуць гэтай дрэвы, аб'ядаюць і, галінкі з яго. І какаюць глебай. Я говорю, какаюць глебай, таму што гэта важна. Розныя жывёлкі могуць розныя штукі рабіць. Дзе там нашыя? Вось гэтыя хлопцы? Каб я іх мог паглядзець, так? Блин. Он там дзесьці падзеўся. Карацей, тых пачваркі мелкія, вось іх яйка ёсць. Это пачваркі? Я не магу паглядзець зараз. Яны ядуць. Літаральна амаль усю зямлю, любую розную, але какаюць вуглём. Таму гэта яны могуць быць сродкам... Ферма іх можа быць сродкам для вугля для вас. Глеба, насамрэч, на бягучым этапе. Яна нам працуе як ежа, а потым яна яе будзе не хапаць. Яе зараз шмат, бо літаральна ўся біома гэта ежа, боже, ежа, глеба ў асноўным. Вось, але потым, калі мы пажадаем скарыстацца ёй як угнаеннямі, і нам спатрэбіцца вялікая колькасць для нейкіх індустрыі нашай нейкай, то яе ўжо можа не будзе не хапаць. О, цёплая ванная ёсць. Вы паглядзіце ў старым будынку. Цудоўна, цудоўнае месца для адпачынка. Вырасці дрэва для піпсіка. Ну давайте, добра. Я не памятаю, дзе яны растуць.
і як яны выглядаюць. Я памятаю, калі яно ўжо вырасла, і ці можна яго перасадзіць. Магчыма, нам трэба будзе гэтага піпсіка перанесці наадварот да дрэва, бо мы не зможам дрэва перасадзіць просто так. Таму што ў іх нейкія складанасці з гэтым былі. Мы можам, тэарэтычна, мы можам... Так, ты не галодны? Шукаю ежу. Ёсць адна Timble Reed. Гэта што? Гэта вось гэта. Так, калі не гэта, то мы можам зараз... Я магу? Ты што патрабуеш для свайго? Патрабуе паветра, альбо атручнае паветра, альбо расце, бо ў большасці атмасфер нават у вадзе расце. Тэмпература з 22 до 37, невялічкая радыяцыя і забруджаная вада патрэбна. Вось, у яе ёсць. Вось з гэтай штукі мы можам здабыць, яны едуць яшчэ, гэта не толькі дрэва. У асноўным іх вырошчваюць з дрэвамі, бо дрэва само па сабе, яно ніколі не загінае. Так, давайте сабе тады невялічкую ферму зробім. Невялічкая ферма. Вось тут. Трошки занадта. Вось так. Зараз усё будзе. Так. Я спецыяльна ферму трошки прытапляю ўніз. Это так задумано. Потым ежа фермерская. У нас, на жаль, пакуль лепей няма. Так, лепей няма. Такія. Зараз. Будзе ежа для піпсіка. Піпсік выжыве. Будем сачыць за ім. Для раньше. Я не памятаю. І была яшчэ рэч? Нам же трэба его схапіць, правильно? І трэба высадзіць. Я вось не памятаю, чым яго высаджваць. Там патрэбна таксама яшчэ дадатковая такая рэч. Для базы, можа? Не, мне падаецца, у мяне яшчэ такой тэхналогіі няма. Нам патрэбіцца месца, каб яго высадзіць. Паглядзім тэхналогіі. Ёсць. Фермерство мне патрэбна. Фермерство. Это самый верх. І... Новыя нейкія элементы. Блин, яны ўсё яшчэ працягваюць развіваць гэтую гульню. Я здзіўлены. Я шчыра здзіўлены. Вось месца для скідвання крытараў. Зараз його зловім і закинем. Лепше гадаванне за паразитаў. Добра, так, да, я згодны. За што мне падабаецца гэтая гульня, сваіх пітомцаў есці нельга. Это дзіўнае патрабаванне для гульні, але гэта непрыемна, калі ты не разлічваў, а твою жывёлку просто на мяса пусцілі. Ты такі не дасачыў. У мяне было такое ў Рэмволдзе, я такі, ну, блин, завяду сабе просто, ну, просто няхай пасвіцца там, поўсць будзе, там, не памятаю, забыўся, як мясцовыя называюцца, коровы там, альбо што. І вось, і потом такой, блин, нешта мне да халеры становіцца, блин, мне патрэбна іх забіваць. Я там такую коровазабойніцкую сістэму зрабіў, просто таму, што іх занадта станавілася, я не мог не кантраляваць іх колькасць. А я хацеў просто сабе, каб яны там на поле пасвіліся, так, прыгожванне. У падарожжы, можа, яшчэ рэчы бы пераносілі. Яму сумна аднаму, яны справяцца. Тут трошки сістэма працуе так, што ён у адзінку зусім справіцца самастойна, яму будзе весела. Хутка там з'явіцца шмат піпсікаў. З-за таго, што я зараз пачаў будаўнічыя праекты вось тут, усе забілі, карацей, ужо займацца там нешта ўнізе. А чаму я не магу пасадзіць? І ўніз тут прыстаць просто. Вось гэта. Вось гэта. Чакай. Пасадзіць. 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 Патрэбна брудная вада. Тады. О, глядзіце, спіць. На столі.
Ён грыб... Не, тут насамрэч усе так працуюць. Любая жывёлка можа сама па сабе самастойна з ім спраўляцца. Так, добра. І сюды я яшчэ на тэхналогію не адчыніў, так? Яшчэ даследуецца. Я не магу яго перасунуць сюды. Так, трэба тут зрабіць цэлую сістэму, каб была магчымасць паўсюль здабыць гэты, божа, вырыць усё. Ёсць. Маладчына спраўляецца. Галоўна, каб сам сябе не ў паску не злавіў. Можа. Што ў нас увогуле па мікробах? Ну, што ты робіш? Вось глядзіце, што зрабіў. Прыдурак. Ну, прыдурак жа, ну. Так, адмяняем. Зараз ты сам сябе ў паску зловіш дакладна. Што ты табе там холодна? Ну што, сядзіш тут у пасцы. Што ты далей будзеш рабіць? Не хапае паветра. Так, прыярытэты. Усе кідайце свае справы. Рабіце вось гэта. Ратуйце. Падуркаватага. Цудоўна, амаль. Апошні кавалак. Ну, і куды ты пайшоў? Ты што ты? Такі, ну нарм. У прынцыпе, сам даскочыш, нешта прыдумаеш. Усё, выратавалі. Давайте прыярытэты расставім нашай сістэме вось гэтай. У першую чаргу яе. Неважна, чым вы там займаецеся, калі ласка, гэта дабудуйце ў першую чаргу. А то потым не выберемся. Астатняе ўжо можа і ніжэй у прыярытэце. А, і таксама верхняй можна ў прыярытэт паставіць. Ёсць. Высадзілі 3, цудоўна. Толькі гэтага злавіць і высадзіць. Няўжо... А, не, яшчэ не даследавалася. Так. Я шукаю ўжо будынак. Так, мне падаецца, ежа пакрыху становіцца менш. Мне падаецца, я не ўпэўнен до конца. В прынцыпе, у нас тут кілаграмы і кілаграмы. У нас няма... Ага. У нас няма... Скончылася гэтая... Як яна? Нашая, карацей, вось гэтая халера, якую мы гатавалі глебу. Вось. Усё. Словы, гэта не маё. Я з імі не сябрую. Трэба яшчэ партыю прыгатаваць. Ну, цудоўненька. А, тут яшчэ працаваць і працаваць, я так гляджу. У прынцыпе, мне патрэбна было бы сюды ўніз якраз такі прабурыць. Я шукаў якраз вось што мне было патрэбна, гэта ледзяная біома, бо у яе ёсць самае галоўны мой рэсурс холад.
Праблема ў гульне ёсць такая, ну не ў гульне, а ўвогуле. Глобальна мы будзем мець праблему, бо гэта замкнутая сістэма. У яе бясконца будзе падвышацца тэмпература, таму што мы будзем рабіць розныя рэчы, нават проста гатаваць, там батарэйкі падаграваюць, самі дупліканты грэюць трошкі наваколля. Пакрыху гэтая тэмпература будзе ўсё расці і расці. У выніку мы апынемся ў сітуацыі, калі у нас будзе галоўным нашым ворагам будзе тэмпература. Каб гэтага пазбегнуць, ну і ўвогуле нам патрэбна будзе запусціць свой першы індустрыяльны цыкл, і нам будзе патрэбна месца, якое будзе для нас бяспечным гэтым займацца. Што гэта там такое? Што гэта такое? Замёрзлыя камянеласці. Цікава. Што гэта? Я ніколі такога не бачыў. Яны нават закапаныя ў абісаліце. Так, старажытная істота. Так, часткова ён не падобны ні на што мы дагэтуль сустракалі на гэтым астэроідзе. Адкуль ён прыйшоў, як ён апынуўся тут? І шматлікая колькасць пытанняў. І колькі адказаў на шматлікія пытанні гэтыя косці могуць трымаць у сабе. Ёсць толькі адзін шлях выведаць гэта. Добра. Сабраць іх можна. Раскопкамі займацца можна. О, цікава, я не ведаў. Дык вось, яна біома вельмі маленькая, калі шчыра. Нам яна для нашых мэтаў не падыдзе, я так разумею. Трэба будзе яшчэ пракапаць і паглядзець. Бо мне патрэбна вялікая колькасць льда, бо калі мы пачнем нашу індустрыю, там тэмпература будзе столькі, што расплавіць уся біома ператварыцца ў басейн. Вось, а потым яшчэ і не толькі ў басейн, яна яшчэ і будзе награвацца. Так што нам трэба... О, што гэта? Телепорт мы знайшлі. І яшчэ гэта старыя будынкі. Мы можам скарыстацца тэлепортам, але невядома, дзе мы апынемся. Мы можам апынуцца як на гэтым астэроідзе, так і на іншым. Ну, з гэтага тэлепорта. І потым некаторы час не зможам карыстацца назад. Пакуль для такой экспедыцыі мы трошкі не гатовы маральна. Так. Угу. А што так шмат паветра? Яго ўсё паўсюль увогуле даволі шмат. Цікава. О, яшчэ раздрукаваць расліначкі. І мне падаецца, мы ўжо адчынілі тэхналогію, так? Зараз толькі засталося яе знайсці. Фурнітура, станцыі. Вось. Скидывание крытера. Яны змянілі іх знешні выгляд. Я зараз не ўпэўнены, як оно будзе працаваць. Вітаю, рабануха. Мы займаемся тым, што спрабуем перасадзіць вось гэтага хлопчыка добрага, перасадзіць нам у спецыяльны загон, у якім будзе для яго ежа. Не-не-не, можна, калі ласка. Не-не-не, усе гэтыя не трэба. Як можна забараніць ім? Блин, дзесьці было. Вось, выключыць аўтазбор. Выключыць аўтазбор. Не збіраем, няхай будзе. Будзе для нашай жывёлкі. Там ходит прокажун. Давай. Будуйте ўжо. Где там? Прыоритет. Ждаю зараз. Не могу чакаць. Так, тут атручанае паветра, і мы яшчэ павінны, пакуль мы тут займаемся, давайте ачышчаць гэтае паветра. Бо яно ўжо пакрыху прасочваецца нам у базу. Я згодны, мне таксама падабаецца. Даволі характэрныя у гэтых самых. Увогуле стваральнікі ў такім стылю робяць. Гэта тыя же, хто зрабілі Don't Starve. У іх падобны стыль паміж гульнямі. Я не памятаю, што яшчэ яны зрабілі, але вось два самых знаёмых іх тайтла, пра якія ў асноўным людзі чулі, гэта Oxygen Not Included і Don't Starve.
Так, як гэта працуе? Я так разумею, што мне трэба ўказаць, каб яго дакладна схапілі. Так? У нас няма спецыяліста, які бы гэтым мог заняцца. Нам патрэбны чалавек з досведам у ранчо. А хто ў нас гэтым можа займацца? Не грыль, дакладна. Так, фермерства. Я так разумею. Вось ёй падабаецца. Ёй падабаецца сачыць за раслінкамі, але калі яна набярэ, патрэбна які? Першы альбо другі ўзровень. Першы ўзровень. Ну добра, нам трэба яшчэ, каб яна адзін скіл атрымала. Мы пакуль не можам яго перанесці, не хапаем. Для гэтых яшчэ і патрэбна электрычнасць. А ці заўсёды электрычнасць была патрэбна? У мне такое адчуванне, што не. Адчуванне, што гэта нешта новае. Яшчэ падабаецца маляванне самарост і машынарыум. Так, я згодны. Вельмі крутыя стылі. Нарэшце, мы амаль з гэтым справіліся. Давайте зараз прыбіраем тут ваду просто. Якая засталася, і ўключаем гэтую сістэму, бо я ўжо некаторы час, можа, без яе, без вады ўвогуле сяджу. Так, не хапае вады ўжо даўно. Я скажу, я лічу Unreal Engine, вось наконт гэтага, давайте я прачытаю, каб ужо на запісе засталося. Такія малюнкі маюць больш індывідуальнасці, чым чарговы праект у Unreal Engine. З Unreal Engine мне падабаецца тэхналогія Unreal Engine, але каб вы разумелі, Unreal Engine мае одну вялікую праблему. У яго ёсць базовыя асеты і базовый, то бок вам не патрэбна зрабіць нічога, каб у Unreal Engine у вас выглядала няблага. Я не говорю, што добра, але няблага. Праблема ў тым, што Unreal Engine настолькі ён вам адразу прапануе стыль, у якім рабіць гульню. І таму тыя, хто робіць гульні на Unreal Engine, там можна зрабіць што заўгодна, у любым стылі, якім вы пажадаеце. Толькі ён будзе хутчэй, вы зробіце нешта падобнае да іншых праектаў. Ёсць іншыя рухавікі, напрыклад, Unity, таксама адчынены, якім можна карыстацца. Вось яны не прапануюць вам аніякага стылю, яны не маюць такога па тыпу лёгкага набору, каб стартануць, каб у вас было выглядала падобна. Таму гульня на Unity, напрыклад, любая гульня на Unity будзе адрознівацца ад любой гульні на Unreal Engine. Ну, па тыпу, унутры сваёй экасістэмы Unity яны адрозніваюцца паміж сабой значна больш, чым Unreal Engine. Просто таму, што ёсць такая, па тыпу, прапановы ад Unreal Engine, якія зручна выкарыстаць, але ж калі ты жадаеш змяніць стыль, трэба зрабіць трошкі намаганняў. І вось гэта трошкі намаганняў часта не робіцца. Гэта такая стратэгія ферма. Мы апынуліся, нашыя героі апынуліся у сэрцы астэроіда, каля вось гэтай цудоўнай сістэмы, якая робіць яшчэ больш дуплікантаў. Нашыя каланісты гэта літаральна клоны, дупліканты розных чалавечкаў. І вось яны з'явіліся толькі з самага пачатку. Мы займаемся тым, што пашыраем нашу тэрыторыю і спрабуем выжыць, бо паветра, напрыклад, у нас не бясконцае. Гульня называецца Oxygen Not Included не проста так. Паветра у дамову не ўваходзіла. Нам трэба сачыць за ресурсамі ўсімі, здабываць іх, гэта праблема, і ў гульні вельмі глыбокая сістэма аб'яднання, раздзялення элементаў. Любы элемент мае тры агрэгатных становішча. Вось, усё ўзаемадзейнічае адно з адным, усё звязана ў складаныя сістэмы, якія паміж сабой могуць пераўтварыць усё ў кашмар, якім вам прыйдзецца потым разбірацца. Напрыклад, перагрэйце сабе базу і ўсе памрэце ад гарачыні. Вось. Ёсць старая гульня Knock-Knock, таксама добрая малюнка. Дай-ка я зазірну, я нешта не памятаю такой назвы. Knock-Knock. Knock-Knock. Блін, мне фільм з Кіану Рівзом мне выдае. Гульня. Knock-Knock на стыме. Давай. Так, памятаю. Я нават хацеў яе згуляць калісьці.
Так, ее подобный стиль на это самое, на вот я скажу, на Don't Starve больше. Мне падабаюцца агульныя Supergiant Games, якія Hades. Так. Я скажу, Hades гэта самы верх іх таго, што яны зрабілі за ўвесь час. Але просто узяць іх гульню Pyre. Калі вы не ведаеце, там другая гульня, мне падаецца, у серыі гулін. І праблема з Pyre, напрыклад, мне настолькі падабаецца сусвет і музыка ў гэтай гульні, і персанажы, і ўсё, акрамя геймплею. Гэта рэдкі момант у гульні, калі я такі, калі ласка, можна, блін, не гуляць? Таму што там у сваім сэнсе гульня геймплейнай футбол. Футбол хреновый такі, хреновенькі. Я лепей у фіфу пагуляю, а не ў гэта. Кіану Рывз ухваляе, так. Ну, літаральна, першы запад нок-нок, і мне выдае твар Кіану Рывза. Я такі, а? Дакладна я туды шукаю, не? Так, мы тэхналогію. Тэхналогія у нас ёсць, у нас няма досведу. А далёка яна яшчэ? Ну, не тое, каб далёка, але прыйдзецца пачакаць. На жаль, мы не можам зараз гэтага даць. Ну, перасунуць піпса нашага. Транзістар ачмурэны, але транзістар ужо тады, калі яны навучыліся рабіць добра. Бастіон у іх таксама неблагая, але ўжо трошкі састарэлая і ў параўнанні з іншымі гульнямі глядзіцца, ну так, слабенька. Вось. І Pyre, які ачмурэнны ў сваім стылі, у сусвеце, ва ўсім, амаль літаральна кожны момант ачмурэнны, акрамя калі вы пачынаеце гуляць у яе. То бок геймплей сам, галоўны геймплей, які вы там павінны выконваць. Мне было складана. Я бы хацеў кнопку просто прапусціць настолькі дрэнна, што я жадаў прапускаць геймплейныя моманты. Ніколі ні ў адной не памятаю такой гульні, у якой я бы не хацеў, якой бы я захацеў гэтую кнопку. Транзістар цудоўнай музыкі, он чапляе адразу. Увогуле, Supergiant Games вельмі добра яны давяць на стыль і адчуванне вось проста ад працэса. Геймплейна Hades, я скажу, там гэта найлепшае, што яны зрабілі, таму што яны удала, гэта тая гульня, у якой яны найлепшым чынам спалучылі. Яны зрабілі не толькі файны стыль і музыку і ўсё. Яны зрабілі яшчэ файны геймплей. У іх у асноўным у гульнях бывае слабаваты геймплей. Транзістар неблагі ў геймплея, але ўсё ж такі ў параўнанні з тым жа Hades, гэта не самы найлепшы прыклад экшн такой гульні. Ну, не экшн, пакрокавай экшн гульні, скажем так. О, глядзіце, наш піпс вырас. Здаровы піпс. Яны яшчэ розных тыпаў бываюць, каб вы разумелі. Я магу... Вось. Інфармацыю о піпсах. Што ядуць, што выкарыстоўваюць, чым ёсць варыянты. Павінны быць. Вось такія розныя варыянты, і ёсць яшчэ Cuddle Pip. Фіолетавы. А чаму не паказвае? Cuddle Pip. Вось яны, вось такія. Приколдасныя. Яна адзінае, што пакуль мяне раскручвае на збіранні ўсіх ачовак. Так, асабісці калі іх ачовак да халеры. Мне не хапае бруднай, каб вы разумелі, у мяне зараз іншая праблема. Увогуле, усім іншага плана, якую я не чакаў. Мне не хапае бруднай вады. Так, брудную воду, каб брудную ваду збіраць, вось гэта. Помпу зробім. Вось тут будзе. Будзем здабываць брудную воду. Ну. Дзякуй. Пабудавалі, калі спатрэбіцца, брудная вада будзе тут. А далей мы робім... Так, трэба прыдумаць нешта. Я думаю, куды бы нам трубу вывесці зараз. Это можна разбурыць. Ну што, паехалі. Мы жадалі... Я адначасова спрабую рабіць адразу некалькі рэчаў. Блін, там далей гэтая біома. У гэтую зноў брудная біома будзе. А ўніз у нас вось гэтая ледзяная.
Тут у нас гейзер, я гэты гейзер праверыў ці не, мне падаецца не. І у нас гейзер чаго? Жидкая сера? У гульні ёсць сера, пачакайце-ка. Што? Што? Я не памятаю. Сера, так, навошта яна выкарыстоўваецца? Так, яна пераходзіць у газаобразны стан на 337 градусах, замярзае пры 115, то бок яна літаральна пераходная 337-115, добра, то бок яна жидка выцячэ, хутчэй за ўсё, яна павінна быць паміж 115 градусамі і 337. Так, а куды яна выкарыстоўваецца? А я няма куды выкарыстаць? Навошта ён мне тады? У гэтым стане? Ёсць куды выкарыстаць. Молекулярная кузня. Ёсць раслінкі некаторыя. Граб-грабы. Жучкі. Цукрозу. Цікава. Я не ўпэўнены. Блин, не, я не буду гэта адчыняць. Добра, здымаем гэта тады. Не будем займацца. Мне што з гейзерамі не шанцую. Гейзера абмежаваная колькасць, і мне прыйдзецца, пакуль не адзін удалы да гейзера, вось, ну, можа, вось гэта, давайте да яго дабяремся. Насамрэч, у нас самы удалы момант зараз заняцца. Так, вось так. І галоўнае зараз не запароць. Бо наколькі я памятаю, мне галоўнае у гейзера пакінуць толькі одну гэтую самую кропку неадкапаную. Вось так зробім. Магчымасці не хапае. Хто у нас там займаецца капаннем? Калі ласка, найлепшую шапку сваю апрані. Бо як жа без найлепшай шапкі працаваць-то? Якая справа з гейзерам? Гейзеры, як толькі мы іх поўнасцю адкапаем, яны пачынаюць актывавацца адразу. Яны проста пачынаюць херачыць. Іх трэба... Адзінае, што ім не дае магчымасці гэта зрабіць, гэта ў іх ёсць адна кропка, з якой пачынае як бы лічыцца, што яно заблакавана. То бок, ён усё яшчэ заблакавана. Мы можам адкапаць яго амаль поўнасцю, акрамя вось адной гэтай кропкі. Калі зараз я не пераблытаў, яна павінна быць вось тут. Як вы бачыце, я ўсё адкапаў, акрамя вось гэтага, у іх ёсць яшчэ, яны знаходзяцца заўсёды на нейтроніуме. Гэта адзіны элемент, які тут выкапаць немагчыма. Яны базуюцца проста на іх, як такі тэхнічны элемент. Вось, і гэта адзін тайл, другі тайл знізу і злева. Калі я правильно памятаю. Калі не, то зараз у нас атрымаецца гейзер, які пачне працаваць і будзе заб'е нас нашу калонію. Ну, зараз паглядзім. Дажджы метэарытныя. Цікава. Мы да паверхні яшчэ нават не дабраліся, там зараз звонку метэарытныя дажджы. Лёд. Цудоўненька. Не патрэбна мне кляцку тут. Где там наш капальшчык? Ідзе. Куды падзеўся? Ну і гэта ж не твоя праца. Навошта ты гэтым займаешься? Што у нас па прыярытэтах? Ён павінен... Так, для яго... Гэта асноўны прыярытэт. Аперировать гэтымі? Не, давайте за ім гэта абавязак. Ён за машинамі сачыць не абавязаны. Зараз ён будзе настолькі шмат бегаць, то няхай лепей ён сканцэнтруецца на капанні і проста будынках. Тут паўсюль забружанае паветра. І калі мы будзем выліваць сюды нашу ваду ўсю з туалетаў, то давайте вось тут душ.
Мне цікава, калі на твічы скончацца гэтыя боты. Яны ж літаральна адну і тую ж халеру, ну, херачаць. Бясконца. Ну, по тыпу, просто літаральна адно і тое ж. Самае галоўнае, у мяне ж яны адзіная прычына, па якой у мяне заблакаваныя спасылкі ў чаце. Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Я бы мог, мне падаецца, я мог бы фільтр паставіць нават. Ну, просто на тупо вось гэтую фразу, таму што гэта адзіны тып ботаў, які да мяне прыходзіць. Мяне боты чамусьці не могуць ацаніць нашыя стрымы і прыходзіць толькі вось такія аднолькавыя ўсе. Так, гэтую штуку можна разбурыць ужо. Дзе там наш гейзер? Гейзеры з'яўляюцца бясконцым сродкам рэсурса, і гэта адначасова і добра, і дрэнна. Яны, праблема не ў тым, што нам трэба кожны раз, калі мы адчыняем які-небудзь гейзер, трэба добра прадумаць, што ж мы будзем з гэтым рабіць. Вось. Па тыпу, куды мы падзенем увесь рэсурс, які здабывае гэты гейзер, вырабляе, куды мы будзем яго падзяваць, і тэмпературу, які ён будзе аддаваць. Гэты гейзер, наколькі памятаю, ён халодны, але халодны для гейзера гэта можа быць і 150 градусаў. Калі мы яго выпусцім, мы пераграемся імгненна, мы не зможам кантраляваць, і ён просто знішчыць нашу калонію вельмі павольненька. Нам прыйдзецца яго дзесьці закрыць вось тут поўнасцю, абасабіць і хутчэй за ўсё заблакаваць сабе праход далей. Толькі для таго, каб ён просто пазбавіцца тэмпературы гэтай дадатковай. Спадзяюся, я не пераблытаў. Давай, капай. Обсідыян зараз. Так, гэты гейзер. Брайн гэта, наколькі памятаю, вось, вада. Пры тэмпературы 102. Ага, зразумеў. Круты гейзер, паглядзіце на яго. Вау. Гэты гейзер будзе пры 1000, гэта... Так, добра, што я магу з ім зрабіць? Карацей, калі ён будзе тэмпературу падняць яго до 102 градусаў, то тады можам выпарыць яго, зрабіць пар і соль падзяліць. Гэта салёная вада будзе. Выпускае ён салёную ваду пры тэмпературы мінус 10. А гэта вельмі добра, таму што гэта будзе сродак нашага ахалоджвання. Мінус 10 аж мурэнна. Я зараз такі, сістэма ахалоджваючая. Звычайна гэта праблема астудзіць усё, і зараз для нас гэта будзе ўвогуле ніяка не праблема. Вось зараз бачыце? Ён зараз спрабуе актывавацца. Нас ратуе толькі тое, што здесь тут адзіны блок ёсць. Аналізаваць яго, наколькі памятаю, немагчыма, пакуль я заблакаваў сам сабе гэты блачок. Таму сачым просто. Цудоўна, у нас ёсць сродак, якім можна ахалоджваць. Гэта ўжо плюс. Нам трэба будзе прадумаць, куды выкарыстаць гэтую... З гэтай салёнай вады мы тэарэтычна можам атрымаць сабе... Як ён? Атрымаць сабе нармальную воду, калі ў пары яго пераапрацуем, але гэта трэба разагнаць яго до 100 градусаў. А разагнаць яго до 100 градусаў гэта яшчэ пытанне. Мне хутчэй будзе праблема ахалоджвання. Так. Трэба будзе прыдумаць сістэму, у якой я буду ахалоджваць яго. Хутчэй за ўсё, трэба будзе перадаваць нейкую, наадварот, знайсці сродак вельмі моцнай тэмпературы і кампенсаваць это адно аб адно. Трэба будзе прадумаць яшчэ гэтую сістэму, пакуль гуляем з тым, што ёсць. Ну, гэта не неабходна зараз рабіць, але можна вельмі крутыя рэчы рабіць у гэтай гульне, таму што у нас есть, нагадваю, у нас есть помпы. Зараз у нас будзе першая сістэма, якую мы будзем плюс-мінус выкарыстоўваць. Можна яшчэ туалеты. Давайте прыбярэм вось гэта. 2 прыбярэм тут, 2 прыбярэм тут. Мы па чарзе іх аднавім. Нам спатрэбіцца забіраць воду адсюль. Мы правядзем трубу, якая будзе пампаваць ваду і адпраўляць нам у душ. Упс, малася не тое. Я зараз не памятаю, дзе ўваход, а дзе выхад у гэтых сістэм, але наколькі памятаю, у прынцыпе, калі мы пракінем усё знізу, вось такім чынам, падыдзе. У дышавыя у нас ёсць уваход,
для вады і выхад, куды вода будзе злівацца. Будзем мы зараз гэтым карыстацца. А ўверсе вось так будзем выводзіць. Я выведу, хутчэй за ўсё, літаральна вось у гэты бок. Можа, ўсё ж такі вось тут павяду. Вось так. Ну, вось так, прыкладна так. Ну, в прынцыпе, няхай будзе тут. Куды нам зліваць? Спецыяльны выхад. Цудоўненька. І каб з паветрам таксама там праблем у нас не было, я зараз яшчэ адзін эйрлок пастаўлю. Вось сюды. У нас ёсць дадатковая ж вада яшчэ. Лепей яе прыхаваць пакуль. Ёсць. Замест гэтага мы яшчэ паставім туалеты нармальныя. Крутыя. І медыцына дзе там? Аўтаматычныя рукамойнікі. Это мега па-зерскі. Ці ёсць тут агуркі? Наколькі памятаю, не, але ёсць вось такія цудоўныя пачваркі. Так, дзе... Я магу яе перасяліць ужо? Я жадаю яе перасяліць. Яшчэ досведу не хапае. Ну добра, магчымасці пакуль няма. Слухайце, ён аб'еў... Ах ты ж пачварка, а? Ён аб'ядае маё сховішча. Ён літаральна зараз нешта зрабіў з гэтым самым. Ён з'еў з кантэйнера. Я не думаў, што ён так могуць. Так, з туалетамі яшчэ разбіраемся па крыху. Дзе будаўнік наш? Куды ён падзеўся? Ён заняты зараз гэтай часткай сістэмы. Так, добра. Да і яшчэ прыйдзецца давесці электрычнасць. Таму што помпе яна патрэбна. Вось, бачыце, што ён робіць? Ён аб'ядае нейкую... нешта знутры, 100%. Галодным, небось. Ну так, ён... Штосьці ён ясі, гэта дакладна. Таму што ён не галодны зараз. Ён нават задаволены. Трэба яго дакладна перасяліць, таму што я спецыяльна для яго вось гэта ўсё пасадзіў. Нідзе няма агуркоў. Ну, а рынкі ё. 100%. Гэтыя новыя туалеты і новыя рукамойнікі, яны дапамогуць нам проста сэканоміць час нашых гэтых самых. Мы ты 2 разы памыл. Дапамогуць эканоміць час нашых дуплікантаў. Бо нашы дупліканты зараз, яны губляюць час яшчэ на тое, каб узяць, дастаць ваду брудную, чыстую ваду прынесці, дастаць брудную, прыбраць, пачысціць іх і так далей. А зараз гэта ўсё будзе рабіцца па большасці аўтаматычна, яны толькі будуць час часу ачышчаць іх ад гэтых самых розных бактэрый. Брудную ваду няма куды зліваць. Не, пачакайце-ка, яны зараз... Ну, зараз яны будуць зліваць брудную ваду, але ж мне гэта не вельмі патрэбна. Яшчэ трэба будзе зрабіць вось тут ось праход уніз. Дзе там будаўніцтвам скончылі? Электрычнасць яшчэ не правялі. Што ў нас? Сістэма наша, трубы ёсць па большай частцы, але выхада няма. Выхад яны яшчэ даволі доўга будаваць будуць. Яшчэ доўга будаваць. Яны яшчэ і тут будуць будаваць. Ё-маё. Давайте тут адкапаем ім яшчэ і яшчэ адзін эйрлок паставім, каб паветра не выходзіла. Можна раздрукаваць. Зноў салёная вада. Ну, добра.
Соленой водой. Калі б у меня была добрая ідэя, як яе змяніць. Падняць тэмпературу да 100, атрымаць пар. Можна тэарэтычна выкарыстоўваць нейкую прыдумаць сістэму, у якой мне б знайсці сродак, які мог бы рэзка разагрэць тэмпературу да 100 градусаў. Тупа, не ведаю, лаву нейкую скарыстаць, якая бы разагрывала бы мне вось гэтую ваду. І тады ў мяне бясконцы сродак вады ёсць. Бо пар я потым магу выкарыстоўваць для таго, каб атрымліваць сабе энергію. Гэта ж паравы рухавік, генератор нават. Толькі пара патрэбна здабыць. Ну, не пара нават, мне тэхналогіі пакуль не хапае, гэта даволі далёка, калі шчыра. Там сярэдзіна гульні гэта прыходзіцца, вось калі вы адчыняеце паравыя генератары, сітуацыя змяняецца, бо вы шмат чаго можаце з імі нарабіць. А ты ваду атручаную... вось туды? Несеш, так? Так, сюды. Добра. Малайчына. Ну што, можа? Хтосьці, злавіце яго, калі ласка. Ён працягвае мяне аб'ядаць. То не... Досвіду не хапае трошечкі зусім. Мы можам яго перасяліць у яго новы дом. Давайте. Можна мне вось яшчэ гэтае залатая амальгама? З чаго вы робіце золата? Вы залатыя рукамойнікі робіце? Вы што? А нічога папрасцей нельга было выкарыстаць для гэтага? Я-то не супраць. Мне ж не шкада. Дзе там? Медыцына. Так. По замаўчанню? Ну так. Залатыя рукамойнікі. Ну ладно. У мяне просто зараз гэтай залатой амальгамы, я не упэўнены насамрэч, што гэта золата да канца, але ў мяне па колькасці столькі ж, колькі і гэтага копер. Як ён? Не бронза, як ён? Медзь, вось. Медзі столькі ж, колькі гэтай амальгамы. І мне медзь спатрэбіцца. Медзь ідзе на ўсе правады, у электроніку, таму насамрэч я нават не ўпэўнены, можа лепей вось гэта. А не, насамрэч тады, калі гэта золата, то яно таксама ў электроніку павінна добра ісці. А чмурэлі ўсё роўна. Так, душавыя ёсць амаль. Давайте трубы яшчэ. Вось, пайшла вада. У першай душавыя, бачна, паплыла. Давайте праз верх пракінем выхад яшчэ для бруднай вады. Ось так. Ну так, ім-то навошта? Ім бы, ежу лепей, чым вось гэта ўсё. А то яны зараз усё яшчэ працягваюць, нагадваю, есці смажаную глебу. Смажаць цудоўна ў паніроўцы. Бактэрыі карысныя з глебы. Это вам не гэта, разумеюць гурманы. Мне падаецца, я бачыў, як скілы паднімаліся. Вось, ёсць. Ой, не тое. Цудоўна. І зараз яго зловяць. Давай, лаві яго. Можна, калі ласка, высокі прыоритет? Максімальны. Самае важнае у нас зараз у нашым жыцці гэта злавіць піпса. Лаві піпса. Хто-небудзь. Чаму я не магу? Да яго немагчыма дабрацца. Ну? Дасмажыла? Малайчына, лаві піпса. Зловіла. Кто-нибудь яго падбярыце, калі ласка. Аднесіце піпса на месца. Ну, піпс-квік, критер. Так, ёсць. Забірайце яго. Ось. Я думал, ніхто не збіраецца піпса падабраць. Вы сюды перанесіце яго.
Сур'ёзна. Чаму ўсе ігнаруюць піпса? Ён жа вызваліцца зараз. Чакаем дупліканта, так. Паніроўка з чаго зроблена? Прыгажосці. Это, мне падаецца, таксама з глебы. Кто-небудь, ну что вы, блин, заставляете этого пипса тут вось? А, вы паглядзіце. Так, у жывёлак ёсць узрост. І яны жывуць, піпсы жывуць па 100 цыклаў, то бок даволі доўга. Ну? Кто-нибудь, будьте ласка, калі ласка, кто-нибудь подбяры, чаму ты не займаешься гэтым? Ты же у нас спецыяліст по гэтаму. Так, скиллы, давайте яшчэ раз, прыярытэты. Ну, Муцу павінен займацца тым, каб пераносіць. Я не разумею, чаму ніхто не знайшоў часу на маленькага піпса. Ну так, у яго нават лічбачкі сваёй няма. А, вось у гэтага ёсць лічбачка. Вось яе прыярытызаваць магчыма. Зараз прачнуцца, можа, займуцца нарэшце. Усе кідайце свае справы, ідзіце піпса. О, пайшлі ў душ. Цудоўна. Так, душавыя зараз правільна не працуюць, бо ваду-то чыстую мы заліваем, а брудно... Вось, і вызваліўся піпс. Піпс сам развязаўся. Іншая праблема. Кто-нибудь ловіце піпса зноў. Добра. Ёсць проста магчымасць злавіць, так? І раней была адзіная магчымасць, гэта паставіць кропку, якая выгружае. Па тыпу, калі у вас ёсць нейкі піпс. Яго можна... Я так разумею, што перасоўваць можна толькі гэтых самых, ручных. Але ж перасунуць яго, проста вось перасунуць магчыма, не? Блин. Ну добра, давайте зловім яго. Толькі злоўленым магчыма, хутчэй за ўсё. Эй. Можна? Калі ласка. Сёння зноў не паспеюць, так? Усіх свае справы нейкія важныя. Можна трывогу падняць, каб яны ўвогуле такія. Блин. Усім пакінуць свае месцы, пакуль не зробіце. Вось. Жоўтая трывога. Усе кідаюць. Куды уранілі піпса? Жоўтая трывога. Аднесці піпса. Нарэшце. У мяшучак паклала. Піпса на месца. Усё. Нарэшце мы гэта зрабілі. Нарэшце. Усё, выпраўлена. Піпс можа тут жыць. У яго тут ёсць і ежа, і яму павінна быць добра. Будзе шчаслівы лазіць там. Так, усё, з піпсам усё добранька, а у нас усё яшчэ. Мы у нашых душавых заліваем ваду чыстую, але брудную не зліваем. Пакуль яшчэ гэту праблему не вырашылі, яшчэ будаваць і будаваць нам тут. Вырашаецца пакрыху. Неяк дзіўна прыярытэт расстаўляецца таго, што патрэбна рабіць, калі ўсё прыкладна на адным узроўні. Ну добра. Піпс, як твои справы? Тоўненька? Малайчынка. Шчаслівы які, а? Так, а верагоднасць таго, што ён... Так, верагоднасць, што адкладзе звычайнае яйка 92%, і таго, што ён фіолетавенька адкладзе 8%.
Яны падвышаюць піпсы падвышаюць дэкор у радыусе упэўненым. То бок вы разумелі, бачыце зелёненькае за ім бегае. Это вось ён стварае прыгажосць сваім з сабою. То бок калі шмат піпсаў завесці, ўсё будзе прыгожанька у вас. Завадзіце піпсаў. Так, ты у нас усё яшчэ займаешься будаўніцтвам. Я ўсё яшчэ думаю, што бы зрабіць салёным гэтым гейзерам. Я думаю, трэба будзе падумаць, папрыкідваць. У ідэале знайсці вось, ну зараз якая мне ідэя прыйшла, але я не ўпэўнены, што ў мяне атрымаецца. Калі бы ў мяне быў нейкі сродак метала, як я ўжо гаварыў, лавы нейкай, напрыклад, расплаўленага жалеза, я мог бы ўзяць і выкарыстоўваць гэтае, ну, кідаць у раскалёнае жалеза у гэтую халодную салёную ваду. Гэта адначасова будзе ствараць дастаткова пару, і пры гэтым яшчэ будзе ствараць соль. Бо мы можам заліваць сабе гэту самую, ну, літаральна проста развадзіць гэтай тэмпературай і ў выніку атрымліваць сабе ахалоджаны стан. Вось, і будзем яшчэ гэты пар ахалоджваць, будзем атрымліваць сабе больш вады. Вось. Але ж я вось думаю, што б такога прыдумаць у адной сістэме, хутчэй за ўсё гэта не спрацуе, як трошкі бессэнсоўная сістэма тады получыцца, ну, атрымаецца, куды мы можам яшчэ выкарыстаць. Я паблізу ніякіх іншых гейзераў не вось яшчэ, падаецца, зноў жа я правяраў яго, так, это таксама халодная салёная. Не, гэта ўвогуле гэты самы, як ён, не? Што я? Ну? Гэта ўвогуле CO2 гейзер. Карысці мне з яго зараз аніякай. Яно яшчэ... Так, любы піпс мае магчымасць адкласці фіолетавае яйка. Калі ў іх будзе рацыён, не памятаю, у некаторых жывёлак гэта ад этого залежыць, то бок што яны ядуць, у якой атмасферы яны знаходзяцца, верагоднасць змяняецца. То бок адна і тая жывёлка можа муціраваць, стварыць іншы падвід цябе. Фіолетавый вось выглядае вось так. Зараз кручу. Вось яны. Фіолетавыя піпсы. Пабудавалі. Душ павінен працаваць цудоўна. Ёсць. Глядзі. Не зусім ідэальна. А дзе брудная вада? Яна захрасла. То бок яна не ведае, куды зараз выйсці, таму што выхаду вось гэта не зрабілі. Давайте прыярытэт паставім яму. Там высокі ў гэтай частцы. Абвалівалася. Ну, ружовы, добра, а не фіолетавы. У нас туалетаў не хапае зараз. Яны настолькі заняты там іншымі сваімі справамі, што не сталі дабудоўваць ужо туалеты. Мне цікава, а ці магу я салёную ваду выкарыстоўваць сваём в электралайзере сваім? Трэба будзе паглядзець, потому што калі салёную ваду можна адправіць на падзяленне на кісларод і вадарод, то я магу, у прынцыпе, мне будзе вельмі проста ўсё. Я проста беру гэтую салёную ваду, абмяжоўваю тут тэрыторыю і адпраўляю яе, вось вырабляю сабе кісларод. Усё, у мяне тады ёсць сістэма, якая бясконца мне можа здабаць кісларод. У мяне ўсё цудоўна, галоўна толькі дастаткова электрычнасці да яе падводзіць, і я ў парадку. Нездаволеная якая. Ну, а што рабіць? Што рабіць? Туалет сам сябе не прыбярэ. Акрамя таго выпадку, калі у вас супер новы туалет. Так, наконт суперновага туалета. Трубу толькі трэба падвесці. Увогуле паўсюль вось тут. Ёсць. Ці ёсць тут натуральная крыніца цяпла? Хапае.
Увогуле некаторыя біёмы самі па сабе маюць даволі высокую тэмпературу. Ёсць лава. У самым нізе знаходзіцца лава, якая будзе заўсёды даваць цяпла і там да халеры просто. Вось. Але ну праблема хутчэй не цяпло, заўсёды праблема тут. У асабісці таму, што паглядзець тэмпературу і можна пабачыць любая электроніка, любы апарат з'яўляецца вось тое, што падсвечана аганьком, тое вырабляе цяпло. То бок наша жыццядзейнасць нават яна ўжо з'яўляецца тым, што яго вырабляе, выпрацоўвае. Так, ёсць. Напрамак паставіць. Золотые рукомойники. Ёсць. Добра, новыя мы зрабілі, старыя зараз пазносім. І на іх месца яшчэ новыя паставім. Рэновацыя у нас туалетная. Бачце, пайшло, вось, і пацёк бруд. Зліваецца. Пайшло. І выцякае. Выліваецца ўніз, і паку ёсць што ў чым паплаваць яшчэ. Усе шчаслівыя. Нават піпс. Піпс, як твае справы? Як гэта калі будзеш адкладваць? Задаволеныя. Дзікія. Блин, я не памятаю, як гэта працуе, калі можна чакаць. Мне падаецца, калі ўжо ён не ручны ўсё яшчэ, ён па тыпу вольны, дзікі. Але можна зрабіць яго ручным, і тады у нас будзе трошкі прадказальнасці таго, што яны робяць. Я не памятаю дакладна, што дае нам гэта для піпсаў дакладна. Калі будуць рыбныя котлеты, я думаю, калі у нас будзе гэты стрым увогуле нечаканы, ну па тыпу Oxygen Included я абраў за 2 хвіліны да стрыма. Гэта было, ну, такое раптоўна для мяне, я просто не вельмі хацеў тое, што мы зараз гуляем, усё добрае, просто не хапала на штосьці пераключыцца. Вось, і хацелася сабе нейкую расслабленую будаўнічую гульню без напружвання асабістых. Вось, а Oxygen Not Included ўжо вядомая ў сваіх момантах, бо у мяне там калоніі па 1000 цыклаў з высокімі тэхналогіямі, і вось зараз, ну, пачатак даволі лёгка адчуваецца. Таму я думаю, што калі у нас будзе адказ такі, калі у нас будзе наступны стрым, то хутчэй за ўсё мы зробім на наступным стрыме спецыяльнае месца для вырошчвання паку. Мы зробім сабе, паглядзім, што можам зрабіць з гэтым гейзерам, і зробім сабе дастаткова кіслароду. Вось, і далей будзем планаваць нашае пашырэнне, бо трэба ж аглядаць тэрыторыю, трэба зразумець, якія біёмы навокал ёсць, і якія гейзеры яшчэ можам знайсці. І можна самому стварыць рэзервуар з вадой, каб размясціць яго ля лавы, і каб вада ў ім грэлася ад лавы. Магчыма, але хутчэй раней ці пазней мы астудзім лаву. Раней ці пазней. Хутчэй трэба будзе... Тут ёсць сістэмы, можна папрыдумваць, і хутчэй за ўсё я імі буду карыстацца. Я зраблю сістэму на аснове ахалоджвання электрычнага. Я буду сам звычайна прасцей, звычайная праблема ахалодзіць усё. І я ведаю, як працаваць у сістэме, у якой шмат тэмпературы. Наадварот, тэмпература навокал высокая. З нізкай тэмпературай я трошкі нават не ўпэўнены, трэба падумаць. Вось. Я рэальна трошкі не падрыхтаваны да гэтага. Але сродак цяпла, такі натуральны, гэта добрая ідэя. Лава можа быць варыянтам, просто дае дакапацца вельмі далёка. Там яшчэ капаць. А ты што такое? Каменеласць? Яшчэ адна. Яшчэ адна каменеласць. Цікава. Я не ведаю, як гэта працуе, я не бачыў яшчэ каменеласцяў дагэтуль. Лава там, ну, блин, я не магу паглядзець нават. Карацей, далёка. Я зараз усё ўверх пытаюся прыехаць, там унізе. Я да яе дабярусь значна пазней. Вось. Рэзервуар з вадой, на жаль, яшчэ, ну, можна перапампаваць просто ўсю ваду. Мяне зараз дагэтуль я рукамі мануальна ўсё пераліваў тут ваду кувшынчыкамі. Літаральна кубачкамі пераліваў з аднаго месца ў іншае, але можна скарыстацца помпай і пераганяць усе, як зараз я выкарыстоўваю. Як я выкарыстоўваю яе для пералівання вось сюды. Я можна пераліць, напрыклад, куды-небудзь яшчэ.
Ось дыстанцыя толькі далёкая, але гэта не праблема. Так, я думаю, што на гэтым мы будзем ужо пакрыху скончваць. Іпс у нас шчаслівы. Я лічу гэта ўжо дасягненнем. Ежы у нас хапае, кіслароду у нас хапае, пакуль у нас не скончацца водараслі, а водараслі у нас 23 тонны, гэтага на першы час хопіць. І мы можам здабыць яшчэ тут паблізу, трошкі ёсць. А калонія неблагая, усё добра, мы ў парадку, а я зараз буду шукаць, хто у нас чым займаецца. У нас зараз ёсць Nine Ravens, які гуляе ў Left 4 Dead, нечакана для Nine Ravens. А, і Куткі таксама гуляе ў Left 4 Dead. Што? Нічога сабе. Двішакі. І насамрэч гэта ўсё. Давайте я вас перадам да Nine Ravens, і вы паглядзіце, як яны там зомбі забіваюць. А вам жадаю добрага вечара, і мы пабачымся заўтра. Так, яны разам гуляюць, я ўжо здагадаўся. Ну, я бачыў іх там самае месяў, толькі што танк напаў. Завалілі. Літаральна пакуль я яшчэ тут гаварыў. О, іх там ловяць. Алера, ё-маё, што там адбываецца? Перадаю слова ім.